Пам-пам-пам. Відік. Вядома, ты нават сабе не ўяўляеш, наколькі гэта сапраўднае Увогуле не свята. уяўляю. Увогуле Вось, разумееш? ніякага паняцця. Гэта немагчыма гэта патлумачыць. Гэта немагчыма зразумець, калі ты не адчуваеш гэта. Гэта просто такая, гэта вельмі звязана з, не ведаю, як ты правильно сказаць, звязана з чым. Дзяцінствам, Так, з таму што Зіданамі, мой Роберта першы- Карлосамі. Вот, Карлсавічамі. з гэтымі ўсімі. І гэта ўсё прыпала неяк усё разам. Мы кожнае лета ездзілі да бабулі, зразумела, як, не зразумела, у сэнсе, што як шмат хто ездзіў. І першыя мае такія даволі грунтоўныя ўспаміны, так, пра сваё дзяцінства былі звязаны якраз таки з праглядам чэмпіяната свету 98-го 98-го года ў Францыі. У мяне гэта першыя ўспаміны, яны вельмі яскравыя. Я памятаю, як мы ўтрох, я і два мои родны брат і стрыечны брат утрох, мы заўсёды такой кампаніі ездзілі да бабкі да адной. Мы глядзелі гэты чым. Мы глядзелі ўсе матчы, мы ўсё абмярколі. Скончылася матч, мы выходзілі ў двор, там Пакурыць. брама, курыць. 8гадовыя шпэндзілі. Салому там курылі. Дарэчы, я У мяне ёсць пра курэнне саломы павучальная гісторыя. Потым я князь раскажу. Добра, записывай дзе-небудзь сабе рысачку, адзнаку паставу, што трэба распавесці. Дарэчы, пра курэнне ў мяне ёсць. Я першы пакурыў паперу скручаную якраз таки у бабцы, але гэта была зіма, і мы паехалі, падаецца, на каляды. Ці нешта такое там было, раство, пэўна. І мы ўзімку паехалі да бабкі, і я нешта каля печкі там шворгаўся, я, падаецца, узяў, скруціў паперу, нешта падпаліў там. На дзеда быць падобным. Нешта такое, нешта пацягаў там, зразумела, што нічога, зразумела, што гэта ж... Слухай, гэта бяспечна было, а мяне неяк стары брат, старэйшы брат вучыў курыць, яму было 6, мне, можа, якіх 4. Ці наадварот, мне 6, яму якіх 8. Карацей, гэта было лета, і мы курылі за хлявом салому, і там пад хлеў было насыпана вялікая куча саломы. У мяне бацька яшчэ пажарным быў. Карацей, мы курылі, і загарэўся гэты сноп сена. Загарэўся хлеў, і бацькавы калегі такія: «О, выязджаем!» Карацей, срака была чырвоная, напэўна. Я зусім малы быў яшчэ. А там же яшчэ побач, ведаеш, як у шмат на якіх падворках стаяць гэтыя... Я не ведаю, адкуль яны бяруцца, гэтыя ванныя такія вялікія савецкіх часоў. Там проста заўсёды вада нейкая ёсць. І мы, калі гэта ўсё толькі загарэлася, я такі пабег, узяў гэту, вось добра памятаю, узяў нейкую ці то ад шпротаў, ці што яшчэ, такую бляшанку, зачэрпаць ваду і пабег. Тушыць, пабегаю, там уже ўсё ў вагні просто загарае. Капец. Брат уцёк, я пабег да хаты, пэўна, потым атрымаў па жопе, але, дарэчы, не памятаю. Вось гэта не памятаю. Ось бач. У нас пра гісторыя пра стос сена была такая, што ў нас на вёсцы, это Ракаў, пра Ракаў ідзе размова, я ездзіў у Ракаў, я думаю, шмат хто ведае, такое вядомае месца. Быў хлапец, мне падаецца, як бы так не абразіць, у яго нешта было не зусім добра са здароўем ментальным, так бы мовіць. І ён неяк аднойчы падпаліў стос сена, таму што, сказаў, што яму было холодна, таму ён такі падпаліўся, такі, справядліва. Холодна чалавеку было. Дык вось пра футбол. Першыя ўспаміны, чэмпіянат 98-го года, і вось яна настолькі моцна адбілася ва мне, што гэта звязана з нейкімі настолькі яскравымі нейкімі ўспамінамі, пачуццямі, нечым такім святочным, такім утульным, калі мы ўсе разам глядзелі гэтыя матчы, я памятаю, усе гэтыя там батыстуты, гэта першы раз я іх тады чуў, гэтыя прозвішчы, і запомніў на ўсё сваё жыццё. І пасля гэтага клубныя чэмпіянаты мяне мала цікавяць, як бы пры гэтым, пры ўсім, што я заўсёды для мяне было так,
мне канешне могуць сказаць, што я не праў, але я заўсёды лічыў так, што клубныя там усё роўно заўсёды б'юцца за грошы, а за краіны каманды заўсёды б'юцца за нешта іншае. Канешне, там ёсць іншых плацяць за галы, там гэта ўсё зразумела, але у любым выпадку там нашмат болей вось гэтай самаадданасці за ідэю, за краіну. Мне гэта заўсёды падавалася мне больш шчыры. Больш шчыры футбол, пры гэтым, конечно, там усяляка здаралася на гэтых чэмпіянатах, але ж Ну слухай, дарэчы, вось да пра шчырасць, я ж таксама сачыў за чэмпіянатамі свету і Еўропы і карацей, мне гэта было заўсёды цікава, я таксама гэта ўсё чакаў і любіў, але ў нейкі момант мяне ад гэтага ўсяго адвадзіла. Я не памятаю, які гэта быў чэмпіянат, але калі там партугальцы ўвесь час сімулявалі. Это просто быў нейкі... Это быў любы чэмпіянат. Ну, карацей, штосьці то 2008 ці то 12 там нейкі год, штосьці такое. І, карацей, мяне гэта так задзяўбло, я зараз потым стаў пераглядаць, ну, карацей, калі глядзеў іншыя якія матчы, ўсё гэта заўважаў, і мяне проста гэта так выбешвала, што яны там валяюцца, нібыта ім нагу адарвала, а насамрэч там іх там на запісе нават не закранулі. Я зразумею, ну, разумею, што ўсе разумеюць гэтую тэатральнасць гэтага ўсяго, але неяк стала так прыкра ад таго, што вось гэтыя мільянеры не могуць проста гуляць далей у футбола, а вось яны валяюцца і выпрошваюць там ці пенальці, ці штрафныя, ці карткі. Цалкам з табой згодны, але зараз гэта нашмат лепей усё кантралюецца і прысякаецца. Празвары гэтыя? Празвары ў тым ліку. Хто бы там што не гаварыў, што ёсць модерн футбол, тыпу ёсць нейкі душэўны нейкі старажытны футбол, будзем его так называть. Ну, людзі там падзяляюцца, так, тыпу, што вось раней быў футбол. Гэта як раней пра Формулу-1 зараз так кажуць, што вось раней была Формула-1, вось гэтыя фізікелы, усе там абгоны былі, там была нейкая барацьба, а зараз нібыта ўсё настолькі бяспечна, там жа ж і па двіглу, па рухавікам шмат нейкіх такіх абмежаванняў уводзілі і па бяспецы саміх гэтых кіроўцаў, і таму, тыпу, ну, гэта ўжо не настаяшчы, гэта ўжо нейкі такі дзіцячы. Пра хакей тое ж самае гаварылі, калі у галкіпераў з'явіліся ты самы шлемы, тыпу, сеткай, тыпу, што такое, што гэта за гульня, у якой, тыпу, ты бароніш свой твар шайбы. Павінен быць без зубоў, мінімум, і з паламанымі сківіцамі 5 раз на год. Вось, дык вось, вар, па-першае, па-другое, гэта ўсе, акрамя ж вар, гэта ж не проста запіс на тыпу, што на паўтора, у тым сэнсе, што там сядзяць яшчэ 2-3 суддзі, якія дапамагаюць гэтаму суддзі, і калі ён нешта мог не заўважыць, яму скажуць, так, стапе, там сімуляцыя, ці там дакладна не было ніякага кантакту, ён на іх палагаецца часцей за ўсё, і ўсё, і такія сітуацыі ўжо ўсё. Па-другое, што вельмі важна ў гэтым годзе, я не ведаю, як даўно гэта ўвялі, цяпер, напрыклад, нельга хадзіць, клянчыць да суддзі нікому, акрамя капітана. Размаўляць з суддзёй не можа цяпер ніхто. То бок, калі нейкая здараецца сітуацыя, раней ж памятаем, цэлая каманда магла бегчы да гэтага суддзі, зацёўкаць яго, задзяўбсці. Дай картку. Ой, зараз ніхто не мае права да яго падысці, толькі капітан каманды можа, калі ў яго ёсць пытанні, ці хоча нешта абмеркаваць, он тады можа падысці і пагаварыць. І гэта ўвяло хоць нейкі, разумееш, хоць нейкую, таму што, заўсёды сапраўды глядзіш, гэта нейкі дзіцячы садок, адзін зваліўся за нагу, другі ляціць ужо да суддзі, глядзіце, яго забілі, там ужо выносіць вядро з кроўю, разлівае, глядзіце, крыві колькі. Такое тэатральнае шоу пачыналася у іншых, не ўсе, канешне, усе вялі сябе такім чынам, паводзіны былі, але ж. І я, зараз мне прыемней глядзець. Нашмат менш зарабілася зараз у гэтай усей канцэртаў, гэтых спектакляў, нашмат менш, таму што гэта ўсё бачна. 50 камер за табой сочыць. І калі раней суддзя мог нешта не заўважыць, то зараз, ўжо ніяк. І учора было ж адкрыцце, і праз гэта ўсё адмянілі адно пенальці, далей адно назначылі, гол адзін скасавалі. Карацей, там,
это, конечно, не перашкодзіла немцам, шотландцам 5 штук засандаліць, Ого. яшчэ адзін у Моцна. свой варот, у свае брамы. Ой, сабе яшчэ ўлепім. Так што немцы малайцы учора галодна калацелі ўсім. Ва ўсе брамы, цікава. якія маглі. Хто стане чэмпіёнам Еўропы? Твоё прадказанне. Я паняцця не маю. Ну, таму што там варыянтаў шмат насамрэч. Я просто не ведаю, хто ў якім стане, але Германія ўчора показала 150-соткавы футбол. 150-соткавы кантроль мяча, намаганне забіваць, гульня, там прабачце, што мы так перайшлі ў такой спартыўны гітлераўскі. Тоні Крос там учора выдаў, падаецца 100% ці 99% дакладнасць пасу. Это такого я не ведаю. Это просто я не ведаю, это машина, робот. это робот, это не чалавек, это кіборг нейкі. Крос. Притым крос это ж крыж. У вас крыжамі не называлі на вёсцы усялякіх таких Заўсёды крывых? Не, у нас крыжамі как якраз такі кэлху назвалі, типа крыж, а Мгм. яшчэ быў выраз крыж бегомальскі. Такого у нас такого не было. Чамусьці гэта было вельмі крыўдна, калі ты крыж бегомальскі. Асобны. Асобны падвід крыжоў. Но там ты добра. Ну добра. Усім прывітанне, гэта 45-й нормальны выпуск відзіка. Мы вяртаемся пасля невялічкага перапынку. На мінулым тыдні мы не выходзілі, таму што канец мінулага тыдня, пачатак гэтага тыдня яны былі прысвечаны усялякім гульнявым трансляцыям, якія адбываліся на фестывале Summer Game Fest. Яны вось падчас гэтага фестываля умоўна. Мне падалося, ты зараз скажаш на фестывале Сан-Рэмо. Я такі, адкуль я успомніў гэту назву ўжо. Это з нейкіх 70-х нешта ад дзядоў. Вось, і мы з Рудзі сачылі за гэтымі трансляцыямі, таму што мы іх стрымілі. Большую частку галоўных трансляцый мы стрымілі. Гэта непасрэдна сам Summer Game Fest, які праводзіў Джон Кілі. Гэта Xbox Game Showcase, дзе паказвалі гульні ад Microsoft для Xbox і не толькі для Xbox, таксама для ПК і нават PlayStation 5. А таксама разам паглядзелі, пастрымілі мерапрыемства Ubisoft Forward, дзе Ubisoft таксама дэманстравала нейкія свае гульні. І у гэтыя часы, увесь гэты час мы, карацей, стрымілі, таму відзік не выходзіў. Выйшлі гульнявыя навіны у аўторак, дзе Рудзі пра самае галоўнае, пра тое, што там прадэманстравалі, расказаў. Таму, калі вас цікавіць непасрэдна інфарматыўная частка таго, што там адбывалася, то схадзіце, паглядзіце, калі ласка, на YouTube-канале відзік гэтыя навіны і даведаце ўсё самае галоўнае. Тут мы, пэўна, не будзем расказваць падрабязна пра тое, што адбывалася на ўсіх гэтых выставах, таму што мы крыху ад іх стаміліся, і прытым дзве з іх былі ўвогуле, просто максімальна нецікавая. Гэта прэзентацыя Ubisoft і прэзентацыя Summer Game Fest. Таму паўтараць пра іх нешта не хочацца. Ад сябе просто скажу, што на наступны год мы больш не будзем рабіць такую памылку. Больш гэтую шляпу амаль 2-гадзінную мы, пэўна, стрыміць не будзем. Лепш паглядзець гэта потым зранку, таму што Summer Game Fest ён увогуле ноччу там пасля апоўначы пачынаўся. Зранку і запісаць, пэўна, відзік, і гэта будзе нашмат больш карысна для ўсіх нас, і як менш рэсурсаў мы на гэта выстарчым. Цябе дам яшчэ, што прэзентацыя Xbox апынулася самай уражвальнай, там і прадэманстравалі і Doom новы, нават з геймплеем нам паказалі, на жаль, ён выйдзе ў 2025 годзе. І шмат якіх яшчэ цікавых гульняў. Microsoft, пэўна, знову выйграла гэта не E3, умоўна. Раней, калі была E3, там было модна вырашаць, хто па выніку ўсё ж такі выйграў гэтую
гэтую выставу. Microsoft усіх перамагла. Другое пытанне, што Microsoft яна заўсёды ўсіх перамагае на прэзентацыях, як справа даходзіць да непасрэднага выхаду гульняў, то там часам бывае не ўсё так вясёлкава, як бы хацелася. Вось, які ў цябе ўражанні засталіся пасля ўсіх гэтых Так. анонсаў? Ну, я цалкам згодны, што мы змарнатравілі, канешне, 2 гадзіны на Summer гэтым фэст, уночы сядзелі як дубні 2 гадзіны, а для нас дзядоў там гадзіна за 2 ідзе ноччу. У сэнсе таму было вельмі ну, як бы так. Змарнатравілі, канешне, час. Дарэмна яго правялі, паглядзелі нейкую кітайшчыну. Яшчэ горш за іх была прэзентацыя Ubisoft. І яна была карацей. І ў гэтым яна была яе карацей, гэта дзякую Богу, канешне. Але яна, канешне, была настолькі пустая, такая пустэча, што проста не перадаць словамі. Настолькі нічога там не паказалі, ну, умоўна, ну, ўсё, што там паказалі, гэта, я не ведаю, ну, можна трэйлер пераглядзець проста які-небудзь любой гульні Ubisoft, і вы то, напэўна, больш даведаецеся новага і цікавага, чым з той прэзентацыі. Ну і вядома, канешне, што мы паглядзелі Xbox, вось там так. Вось Xbox уразілі, Xbox паказалі шмат цікава. Усе гэтыя запісы вы можете у нас паглядзець на канале, на ўкладцы жывыя трансляцыі, ўсё, калі ёсць жаданне, вось Xbox можете паглядзець, там так даволі грунтоўненька прайшліся і нас нават здзівілі в нейкіх месцах. Іншыя там былі яшчэ прэзентацыі, якія мы вам не паказвалі, і у гульнявых навінах я не моцна закранаў нейкія вынікі гэтых навін, вынікі гэтых прэзентацый іншых, якія таксама праходзяць, там недзе і ноччу нейкай, там недзе і днём, там розных кантор, выдавецтваў, распрацоўшчыкаў, таму што в асноўным, канешне, там проста дзясяткі нейкіх інды-праектаў, з якіх таксама не ўсе варта было б нават просто паглядзець, там шмат розных такіх, канешне, было дзіўных, і калі б мы з табой гэта на раніцу прачуўся, думаеш, вау, колькі там усяго цікава паказалі. Это калі глядзець тое, што выціснулі з гэтага ўсяго, да? Там 10% самае цікава паказалі, а ўсё астатняе там, канешне, ну, таксама галава магла пайсці кругам, глядзячы на гэты увесь карагод вясёлак, колераў і гэтага ўсяго, што там толькі гэта інды-распрацоўшчыкі не напрывозілі, не навыдумлялі. Вось. Так што, ў прынцыпе, што? Можете паглядзець, яшчэ раз скажу, запісы, калі хочаце цалкам убачыць нейкую прэзентацыю, як гэта ўсё выглядае з нашымі каментарыямі. Можете паглядзець толькі гульнявыя навіны, у якіх я намагаўся сабраць, ну, вось самае-самае галоўнае. Нават я там не ўстаўляў туды тое, што паказалі па буйных гульнях, але яно не тое, каб мела супер... не несла сабой нешта суперновае, тое ж самае, як я казаў, там, напрыклад, трэйлер Kingdoms Come Deliverance 2, яго-то паказалі, але ж ну, як нічога новага, просто вось новы дадатковы трэйлер. Таму такія рэчы я не дадаваў. Там часцей за ўсё, больш за ўсё, там, канешне, будзе менавіта новых нейкіх World Premiere, трэйлеры, тызеры, і вось гэта ўсё. Так што можете зайсці, конечно, паглядзець. Ну і сёння што? Мы думалі крыху пра гульні дадаць, але пра насамрэч, пасля таго, як скончыліся прэзентацыі, там не тое, каб супер шмат новай інфармацыі ёсць. Напрыклад, было 20-хвіліннае геймплейнае відэа таго ж Dragon Age, з'явіўся геймплей ад гэтага Evolved, той гульні, якая вельмі дзіўная па сваёй расфарбоўцы дызайнерскай, якая вельмі дзівіць, і мне падаецца, можа выклікаць нават нейкія хваробы у вас эпілептычныя. Вось. Гэта ўсё крыху, там насамрэч крыху было, гэта крыху нам паказалі, і гэта за больш грунтоўна мы паглядзім і абмяркуем тое, што сказала наконт гэта заходняя прэса, тое, што яны атрымалі там дэмку на гадзіну маглі паглядзець, пабегаць. Ну, глядзі, Хогвартс Легаси, не магу. Хогвартс нейкі. Вось. Гэта ўсё будзе ў гульнявых навінах у аўторак, так што абавязкова націскайце калакольчык, каб не прапусціць гэта, мы там больш грунтоўна абмяркуем. Што ж нам яшчэ паказалі? А так, насамрэч, там больш нічога такого супер
супер вау на гэтым тыдні гульнявога не было, таму мы вырашылі, што па гульнявых гэтых прэзентацыях і так шмат усяго, таму мы сёння просто пагаворым пра нейкія гікаўскія рэчы і тое, што там робіцца вакол іх. Так, менавіта так. І пэўна, ў першую чаргу хочацца пагаварыць, ну гэта крыху такая больш ужо даўняя чутка, якая пра гэта ходзіць. Ці памятаеш ты такую прыладу, якая завецца Humane AI Pin? Это пра зайцы? Не, это было Rabbit. Rabbit. А гэта тая, дзе мы вока сканавалі? Не, это так само не слухаю тебе памяць, конечно. Вот футболісты гэтыя. Гэта вось гэтая штука, якую ты сабе на грудзі прышчапляеш, і ты праектар табе на далонь выводзіць. Таму што яны ўсе аднолькавыя назвы, іх ай-яй-яй, ва ўсіх ай-яй-яй. Ну і ай-яй-яй. Так, дык вось, што тычыцца Humane AI Pin. Гэтая штука павінна была вызваліць людзей ад смартфонаў, але продажы яе ідуць даволі павольна. Дарэчы, я не ведаў, што гэтыя... Што ідуць. Так, што вось гэтыя абодва, гэта мужчына, гэта жанчына, заснавальнікі гэтай кампаніі, яны яшчэ муж і жонка. Апынулася вось так дзіўна, незвычайна. Прынамсі, дзесьці тут ёсць вот такі здымачак. То бок гэта такі сямейны падрад працуюць. Вось, продажы ідуць павольна, і зараз Humane размаўляе з HP і іншымі тэхналагічнымі кампаніямі аб патэнцыйнай продажы. У красавіку рэцэнзенты жорстка прайшліся па прадукту коштам $700, які кампанія Humane прадавала на працягу года праз рэкламу і на такіх яркіх мерапрыемствах, як тыдзень моды ў Парыжы. То бок амбіцыі былі даволі вялікія ў гэтай канторы. Некаторыя аглядальнікі заявілі, што AI Pin цалкам непрыгодны і мае яркія недахопы. Маркіс Браунлі, якога мы ўжо згадвалі, і рэв'ю, якога мы ўжо згадвалі ў відзіку, абвясціў гэты прадукт увогуле горшым прадуктам, які я калі-небудзь аглядаў. Не я, зразумела ж, а ён. Прыкладна праз тыдзень пасля з'яўлення аглядаў Humane пачала перамовы з HP, кампанія, якая вырабляе камп'ютары і прынтары, я думаю, все вы яе ведаеце, і яны хочуць прадаць сябе HP прыкладна за $1 мільярд. Вось такія апетыты ў гэтай канторы. Насамрэч, даволі уражваючая лічба для дэвайса, для кампаніі, якая, здаецца, проста апынулася вялікім правалам. Ці плацяць гэтулькі за правалы, я не ўпэўнены. Ну ты же сам колькі разоў гаварыў, што большая частку гэтага кошту там за лік гэтых 2 літр. Ай-яй, усё, там усё 80%. Не, тут AI Pin, ён же ж, яны само AI не могуць зарэгістраваць, гэта AI Pin належыць ім. Але проста, што, ну, можна было б зразумець такі вялікі кошт. Таму што там 10 гадоў назад, калі усялякія гуглы куплялі Моторолу, ці хто там ці Lenovo купляў Моторолу, карацей, калі вось набывалі усялякіх старых вытворцаў мабільных тэлефонаў, іх набывалі за мільярды грошай, сапраўды, хоць яны ўжо там нічога не выпускалі і былі ў такім даволі жалосным стане. Іх набывалі праз тое, што ў іх было шмат патэнтаў з этой мабільнай індустрыі, якія можна было скарыстаць нейкім чынам у сваіх напрацоўках і не плаціць за ліцэнзіі, за ліцэнзаванне, штосьці яшчэ такое. Вось, але у Humane, падаецца, не так ужо і шмат гэтых патэнтаў, таму што, ну, гэта па сутнасці праектар, які праецыруе табе проста на руку, лазерны праектар праецыруе табе на руку відарыс, і гэта хутчэй за ўсё проста пікапраектар, якіх на рынку даволі шмат, і нейкіх рэвалюцыйных тэхналогій усё ж такі у гэтым Humane AI Pin няма, апроч што, мажліва, вось гэтага нейкага там разуменне, як юзер нахіляе руку, але гэта таксама не падаецца вельмі чымсьці такім значным, што можна скарыстаць. Карацей, $1 мільярд, як на маю думку, гэта штосьці даволі велічэзная сума для такога правала.
Журналістам New York Times расказалі 3 крыніцы пра вось гэтую інфармацыю, то бок гэта не афіцыйная інфа, гэта ўсё, што зараз у выглядзе чутак ці нейкіх зліваў ходзіць у індустрыі. Таксама нібыта ёсць і іншыя нейкія патэнцыйныя пакупнікі, хаця перамовы былі выпадковымі і ніякай афіцыйнага працэсу продажу ўсё ж такі зараз не ідзе. Кампанія ў свой час прыцягнула $240 мільёнаў ад вялікіх інвестараў з Крэмневай даліны. У тым ліку гэтых інвестараў Сэм Альтман з OpenAI, а таксама Марк Бенёв. Так. Марк Бенёв, выканаўчы дырэктар Salesforce, такой вялікай канторы. І інвестыцыі ад іх, калі іх укладвалі, то ацэнка стартапа склала той самы $1 мільярд, але таксама гэта была ацэнка больш амбіцый, такіх велізарных амбіцый і тых абяцанняў, якія давалі у Humane. І па выніку Humane патраціла 5 гадоў на стварэнне вось гэтай прылады AI PIN, што заб'е смартфоны, але, здаецца, гэтага не атрымалася. Па стане на пачатак красавіка гэтага года, ну там зусім не шмат часу прайшло са старту продажаў, Humane атрымала каля 10 000 заказаў. О, дзякуй Богу, рэклама. Давайте глядзіце яшчэ і рэкламу. Курча, чакай. Зараз за кадрам гэта так, у Відзіка няма прэміума. І што? І што вы нам зробіце? Вы ў іншым горадзе. Слухай, дарэчы, чаму вельмі дзіўна. А чаму мне паказваецца рэклама? Алло. А у тебя есть прэміум? Гэта з відзікаўскага. Ну, это ж відзікаўскі аккаунт. Так. Я так сама часто з відзікаўска не выходжу, ці што, і такой, рэклама, што адбываецца? Вось, карацей, прадалі яны штосьці каля 10 000 сваіх дэвайсаў, і планавалася, ну, і гэта на старце продажаў, калі самыя гарачыя продажы ідуць, калі ўсе, хто наперад заказваў, атрымоўваюць гэтыя свае дэвайсы. А плануецца, што за першы год свайго жыцця яны змогуць прадаць 100 000 гэтых дэвайсаў. Пакуль што план вельмі моцна недавыконваецца. Ну, яшчэ ўзяць пад увагу тое, што вельмі дрэннае рэв'ю, а таксама ў апошнія месяцы кампанія сутыкнулася з сыходам супрацоўнікаў. На тыдні папрасіла таксама кліентаў спыніць выкарыстанне зараднага чэхла AI PIN, таму што ёсць рызыка яго ўзгарання. Гэта звязана з тым, што ёсць нейкія дэфекты ў батарэі, якая вось у гэтым чэхле працуе. Дакладней, з самой батарэі чэхол працуе, то вось ёсць рызыка, што штосьці здарыцца. Таксама ёсць, ну, з кампаніі сыходзяць людзі. У свой час яе пакінуў старэйшы інжынер-праграміст. Ён быў звольнены з кампаніі, таму што задаваў шмат пытанняў з крытыкай прадукта. Ставіў яго пад, скажам так, пад пытанне. Адзін нармальны дарослы чалавек, які там такі сеў, такі, а што мы робім? Што гэта за гаўно? Ну вось, а іншыя супрацоўнікі сыходзілі праз нейкае расчараванне тым, што атрымалася па выніку, і што, ну, атрымалася не вельмі. Вось, таму, як мы ўжо калісьці казалі, да Humane AI PIN моцна не трэба прывыкаць. Гэта пэўная гісторыя, пра якую мы зараз, пэўна, перадапошні раз гаворам. Новых высілкаў нейкая адбылася. Так, мы гаворым пра гэта перадапошні раз. Дэвайс быў такі цікавы, незвычайны, але цалкам бессэнсоўны, таму што нейкай значнай карысці і рашэння нейкай праблемы, якая сапраўды існуе, ён не нёс, ён проста ствараў рашэнне для праблемы, якой не існуе. Наступным разам, хутчэй за ўсё, пагаворам, калі яны ўсё ж такі ці прададуцца, ці проста закрыюцца, таму што усе ў іх расчаруюцца. Таму вось такая самотная крыху гісторыя гэтага дэвайса, аднаго з першых. Яшчэ ёсць Rabbit Air One,
Пра яго пакуль што такіх навінаў няма, яны штось там вошкаюцца пакрысе, нешта намагаюцца рабіць, але паглядзім, што з гэтым будзе насамрэч далей. Вось, а цяпер давай пагаворам пра маю нелюбімую кампанію, шмат яшчэ каго нелюбімую кампанію Adobe. Ну, пачынаецца. Нормальныя хлапцы. Ты ім заносіш да гэтай пары грошы? Я ім заношу кожны месяц. За Adobe Premiere. Вось, яны апошнія 2 тыдні кампанія Adobe з задавальненнем частавалася гаўном. Уся справа ў тым, што карпаратыўныя тут у мяне напісана добра, гэта я забыў адрэдагаваць, зорачкі паставім. Карпаратыўныя людзі, функцыянеры вырашылі, што мала проста зарабляць на неадэкватных коштах падпіскі, трэба адшукаць нейкія новыя спосабы карыстацца юзерамі за іх жа грошы. І дзесьці прыкладна 2 тыдні таму юзерам пачалі прыходзіць апавяшчэнні аб тым, што адбыліся абнаўленні умоў абслугоўвання карыстальнікаў софта Adobe, і трэба гэтыя змяненні прыняць, каб далей працягнуць карыстацца гэтым софтам. Але гэтыя абнаўленні, гэтыя змены ва ўмовах абслугоўвання выклікалі абурэнне ў інтэрнэце, калі многія людзі былі пастаўлены перад фактам, ці пагадзіцца з гэтымі новымі умовамі, ці перастаць карыстацца софтам. Але умовы былі дзіўныя. Згодна з імі, Adobe дазваляла сабе свабоду доступу і выкарыстання працы юзераў для навучання свайго штучнага інтэлекту. Праз гэта ўзняўся сапраўдны вэрхал. Шмат якія СМІ засяродзіліся менавіта на генератыўным гэтым штучным інтэлекце, што нібыта там можна будзе на працах карыстальнікаў, якія карыстаюцца фоташопам, напрыкладу, Adobe нейкім чынам зможа браць гэтую працу і навучаць на ёй яшчэ нейкі свой штучны інтэлект. Вось, многія СМІ засяродзіліся менавіта на генератыўным штучным інтэлекце, як на галоўнай інфармацыйнай нагодзе, але куды больш карыстальнікаў абурыў пункт 4.2 пра ліцэнзію на контент карыстальніка. Там напісана наступнае. Зараз мы, калі у нас адкрыецца, так адкрылася. Пункт 4.2, вось мы зараз яго нават выведзем вам на экран, каб вы гэта ўсё бачылі, што сапраўды існуе. Мы нічого не придумали. Ах, ён курдакі прыёт. Ну-ка. У гэтым пункце напісана, што выключна ў мэтах эксплуатацыі або паляпшэння сервісаў і праграмнага забеспячэння вы даяце нам невыключную сусветную ліцэнзію без аплаты субліцэнзавання на выкарыстанне, прайграванне, публічнае адлюстраванне, распаўсюджванне, змяненне, стварэнне вытворных работ на аснове, публічнае выкананне і пераклад вашага контенту. Напрыклад, мы можам субліцэнзаваць наша права на контент нашым пастаўшчыкам паслуг або іншым карыстальнікам, каб дазволіць сервісам і праграмнаму забеспячэнню працаваць належным чынам, напрыклад, каб вы маглі дзяліцца фатаграфіямі з іншымі. Тут ёсць карыстальнікаў, па-першае, гэта зразумела ж абурыла. Так напісана, што вы нібыта перадаяце ўсе вось гэтыя правы дзеля таго, каб сервісы Adobe працавалі. Але ўсё гэта гучыць так, што вось выключна ў мэтах эксплуатацыі або паляпшэння сервісаў нашых Adobe, нашага ПО, вы даеце нам права на ўсё. То бок мы перадаём Adobe ліцэнзію на выкарыстанне, прайграванне, публічнае адлюстраванне, нейкае распаўсюджванне, змяненне, стварэнне вытворных работ, што цікава, на аснове нашага контенту, публічнае выкананне і пераклад. Гэта усіх абурыла, таму што гучыць так, што нібыта нашы працы Adobe просто можа браць і штосьці з імі рабіць, ці дзесьці паказваць, ці неякіх пераўтвараць, ствараць на аснове нашага контенту нейкі свой контент, незразумела для чаго, магчыма якраз такі для навучання гэтага генератыўнага штучнага інтэлекта, ці што там у іх ёсць. Вось, але нібыта як-то неразумныя гэтыя функцыянеры карпаратыўныя з Adobe, яны робяць увагу, што тыпу гэта не тое, што вы падумалі.
гэта зусім іншае. Мы нічога не збіраемся выкарыстоўваць, нейкім чынам перарабляць, прайграваць, там публічна адлюстроўваць, змяняць, ствараць. Гэта выключна дзеля таго, з мэтай таго, каб працавалі нашыя сервісы. І вось гэты адзін Скотт Бельскі, я так разумею, гэта ці то там SEO Adobe, ці то проста яшчэ нейкі там вельмі важная шышка з Adobe, ён кажа, што любая сучасная софтварная кампанія, якая мае такія функцыі, як прайграванне ў выглядзе мініяцюр, магчымасць дзяліцца для рэв'ю, ці індэксаванне контенту для пошуку і гэтак далей, гэта ўсё патрабуе вось такой ліцэнзіі, якую мы у вас і запрашваем нашых карыстальнікаў. Праз гэта быў вялікі гаўнашторм з заклікамі развітацца з фоташопам і іншымі прадуктамі. Ім вось дэманстравалі фоташопу, што ну вы паглядзіце, мы вам вось гэта перадаём, а мы ж не можам зразумець, што будзе пад вось гэтымі мэтамі, выключна ў мэтах эксплуатацыі сервісаў мецца на ўвазе. Можа, вы таксама будзеце навучаць свой штучны інтэлект, каб вашы сервісы рабіліся лепш і эксплуатацыя гэтага сервісаў паляпшалася і як там была там нейкім чынам лепшай. Вось. І вялікі гаўнашторм, шмат хто пачаў адпісвацца. Я, дарэчы, таксама адпісаўся ад фоташопа, але я адпісаўся на тыдзень раней за гэта ўсё. З фоташопам з гэтым свая гісторыя. Так. Раней, карацей, адпісаўся. Не праз гэта мог бы сказаць, што я гэта ўсё мог прадугледзець і адпісаўся. Але проста... Калі памятаеце, у мяне былі праблемы з тым, каб бясплатна купіць фоташоп на Mac у бясплатнай краме фоташопаў. Бясплатна купіць гэта як бясплатныя грошы. Залатыя цытаты відзіка записывайце. Вось, потым у мяне з'явілася вінда, і на віндзе гэтая здольнасць разблокавалася. Тут бясплатны магазин фоташопаў працуе як належыць. Усё добра. Вось, і карацей, узняўся гаўнашторм, у твітары там просто дзясяткі тысяч рэтвітаў вось такога кшталту скриншотаў пра гэта ўсё. І там усе творчыя асобы выйшлі страйкаваць, выйшлі рабіць адпіскі, усе началі пісаць, якія ёсць альтэрнатывы фоташопу. На жаль, ніякіх, як я ўжо зразумеў, ніякіх адэкватных. Пра Paint ніхто не напісаў. Я буду працягваць. Слухай, там сур'ёзныя людзі. Там сур'ёзныя людзі, они... Перакулю стол зараз. Ну. Вось. І Photoshop па выніку яны сказалі, мы шкадуем, што вы нас злавілі, мы паспрабуем яшчэ раз іншым спосабам у будучыні нейкім чынам вас нагрэць. Так, але зараз мы зразумелі, што ўсё гэта пераробім, мы перапішам Terms of Service, гэтыя умовы карыстання, каб яны былі больш клір, былі больш зразумелымі, яснымі, панятнымі, і не ўзнікала вось нейкай такой магчымасці трактаваць нашыя намеры нейкім такім, нібы мы нейкія злодзеі. Вось. Таму гэта цікава, што людзі нарэшце пачалі чытаць усе гэтыя тэрміны, усе гэтыя пагадненні, і вось такія шытштормы, якія ўзнікаюць, яны могуць прымушаць кампаніі ўсё ж такі не дурэць і рабіць там больш штосьці адэкватнае, а то панапісваюць гэтых сваіх юрыдычных тэрмінах, а потым будуць цябе ты не прачытаеш, націсніць, праматаў это ўсё пагадненне. Ось. А ты ўжо на вуліцы сядзіш у коробцы з-пад халадзільніка. Хату ўжо аддаў, а проста фоташоп сабе спампаваў. Вось так. Таму гэта я лічу, што вельмі паказальны выпадак, вельмі цікава за ўсім развіццём усяго гэтага было цікава назіраць, і вельмі прыемна, калі інтэрнэт зноўку перамог злыя карпорацыі, даў ім па трусах, і каб яны там сядзелі, прыдумвалі свае нейкія новыя. Я тебе магу сказаць, што са свайго боку я ніякіх змяненняў, мне ніхто нічого Adobe ніякі не дасылаў, нічого, ніякіх паведамленняў не было.
То бок, са мной я не ведаю, можа там спачатку яны з цывілізаванай часткай чалавецтва намагаюцца удакладніць свае гэты дамовы, а ўжо потым гэтым варварам і так нармальна у гэтай Ну, так. Беларусі. Цалкам верагодна. Вось, яшчэ, што адбылося на мінулым тыдні, дарэчы, на гэтым тыдні, у панядзелак, калі не памыляюся, праходзіла прэзентацыя Apple. Мы яе на відзіку не стрымілі, мы яе пастрымілі ў тэлеграм-канале. Відзіка вы што, спасылка ў каментарах. Слухай, ты Вось. можаш мне патлумачыць, што я намагаўся з тэлефона глядзець, Ну, калі ты вёў, там нешта было, ці то мой інтэрнэт не выцягваў, ці гэта нейкія там нейкія ёсць нюансы з гэтай трансляцыі. мне падаецца, што гэта праз тэлеграм. Штосьці серверы тэлеграмы, таму што так перыядычна пісалі, што проста часам былі нейкія падвісоны. А ты мне скажы, вось мы не запісалі шоу-ноуты тэму, якую павінны былі абмеркаваць яшчэ 38 гадоў таму назад. Ну, Ты мяне, давай. конечно, прабач, што я цябе так перабіў пра Apple. Ну, добра, Ты пра добра. хамякоў чуў? Пра хамякоў? Пра хамякоў, якіх трэба тапаць. Тапаць? Ты вот гэтага не чуў, сядзіш там у свайму Беластоку, не ведаеш, што ў нас робіцца. Карацей. Я ведаю Вось ты- песню «Краты, хомяки». Не ведаеш такую? Я чуў пра такую. А праўда, ад вас чуў, а не яе канкрэтна чуў. Карацей, гісторыя ў чым? Зараз увесь свет, некая яго частка адмыслова зразумела, але як сапраўдны твітарскі я абагульняю малую частку людзей адразу ва ўсіх. Вось увесь свет тапае хамякоў у тэлеграме. Гэта нейкая чарговая, гэта крыпта МММ. Я ведаю сам людзей. Пачатку быў там нейкі надкоін ці нешта такое. Цяпер у тэлеграм ёсць нейкая там праграма, у ёй сапраўдны хамяк. Там нейкія грошыкі, там нешта, яно там тыпу клікер нейкі, і яго трэба ўключаць у нейкі пэўны момант дня ці што, і націскаць на экран. Пра пампоўка Там хамяка. і там грошыкі нейкія збіраюць, мільёны нейкія збіраюцца, і гэтыя мільёны нібыта потым можна будзе трансфармаваць у сапраўдныя грошы. І гэта было бы нейкае гаўно, каб я не ведаў так людзей, якія дарослых людзей, якія гэта робяць, разумееш? То бок вось у маёй жонкі калега вось нядаўна просто ехалі ў машыне, іх падвозіў на працу раніцай, яна сядзіць з гэтым тэлефонам, просто то сядзіць, такая ўключыла, там хамяк, і яна пальцамі такая і лупіць я. Што адбываецца? І потым яшчэ мой таварыш, які са мной там сабак гуляе, калі я ў Мінску, ён мне таксама пра гэтых хамякоў нешта там распавядаў, што не. Як яны называюцца? Гэта не тое? Вось, там вось гэтыя грошы коіны, яны там набіваюць іх. Гэта нейкім чынам потым можна будзе трансфармаваць у грошы ці нешта такое. І кажуць, што там велізарная колькасць людзей адначасова гэтым усім займаецца, і што жартамі нібыта апошнія праблемы з тэлеграмам звязаны якраз-такі з нагрузкай ад людзей, ад гэтай усей хранатухі, якой займаюцца. Разумееш? Ну, бок я ж кажу, у майго хлопца, з якім я гуляю з сабакамі, у яго кіраўнік ледзь там, на працы ледзь не ночы ўстае па гадзінніку, па будзільніку, каб патапаць гэтага хамяка. Я не магу, мне няма табе што сказаць на гэты конт, я не ведаю, як гэта працуе. Там ёсць нейкія заданні, яны нешта робяць, і нібыта людзі выводзяць сапраўдныя грошы адтуль. Там неяк гэта ўсё працуе. Вы ж прабачце нас, казка, што мы так не падрыхтаваны ў гэтым пытанні. Тое, што я гэта сустрэўся з хто з вас, калі вы ведаеце, што гэта за зверы, што з гэтым рабіць. Напішыце, калі ласка, патлумачце нам дзядам у каментарыях. Слухай, мы абавязкова мне падаецца, гэта сапраўды вялікая тэма. Шмат хто пра гэта зараз гаворыць. Разумееш, што гэта не проста, што я такі прыдумаў, вось і ўсё. Незразумела, якім чынам ствараецца value, умоўна. Як твае этапы ствараюць нейкае value, таму гэта падобна да нейкай схемы. А калі ўжо мы пачулі пра гэтую схему, то хутчэй за ўсё ў яе позна заходзіць.
Потому 100, что ты 300 ничего- миллиардов, 100%, это нават уже Это уже- не апошні вагон. Цягнік уже так далёка, что даже уже не чуваць. Це правда. Дзе едзе. Слухай, Нам толькі гэта ж па сутнасці клікер атрымоўваецца нейкі. А ты бачыў, што у тэлеграме, у тэлеграме, божачкі, у стыме зараз другое месца сярод самых ты пра бананы гуляемых. пра гэты? Ну-ка, Так, які? самых гуляемых гульняў гэта яно абышла доту, PUBG і Орех. Гэта гульня. Я шчыра табе скажу, я пра банан пра гэта пачуў толькі тады, калі ты сёння пра яго напісаў у тэлеграме. Дарэчы, хто ведае, у Відзіка ёсць наш тэлеграм, заходзьце, кай ласка, ён так і абзываецца Відзік, абы што. Далучайцеся, там і пра банан было. Вось, Ну, давай. гэта бясплатная гульня, дзе табе трэба клікаць па банане. Ну, у прынцыпе, гэта ўвесь геймплей. Вау! Рэвалюцыйны геймплей. Вось банан, вось лічбачкі усялякія. Ну і ў яе зараз гуляе 600 000 чалавек, нібыта. Але відаць, што значная частка з гэтых людзей ўсё ж такі нейкія боты, таму што калі ты гуляеш, клікаеш, Таму што, па-першае, 600 000 чалавек не можа адначасова сядзець і клікаць на банан. Ну, гэта ненармальна. Гэта нават вера ў улічваючы, чалавецтва што пахіснулася толькі што. Ну, що далей ад Бога. Але ж, ну, типу, это уже занадта. Я, конечно, разумею, що у нас у свеце ёсць сапраўды шмат, ну, не самых разумных людзей. Але ж, ну, 600 000, алло. Ну, і што? А у стыме, ты клікаеш, і час ад часу табе у інвентар стыма, які ў цябе ёсць, падаюць усялякія бананы. Я так разумею, што тыпу вот вось такіх бананаў, вось зараз пакажу, вось такіх розных. Аўтаматычна дыяментны банан. Не, гэта, пэўна, загадзя яны прыдуманы працоўшчыкамі, ці хто гэта ўсё прыдумае. І у гэтых, у розных гэтых бананаў, і ты ж ведаеш, што такое інвентар стыма? Там у цябе ўсялякія картачкі з'яўляюцца, усякія прадметы. Ты ж гэтыя прадметы... Нехта прадае на іх можна прадаваць. Ну так. Іх можна прадаваць, я не памятаю, дзе толькі... Я неяк прадаваў раней гэтыя самыя усялякія картачкі, што з гульню выпадалі. Ты там мог сабе, ну, умоўна, на якіх 50 картачак прадасі, і у цябе будзе 3 бакса. І гэтыя 3 бакса ты можаш скарыстаць там на набыццё якой гульні. Але я хочу адзначыць, 3 бакса, гэта ўсё ж такі 3 бакса. Гэта $, хлопчук, здымі навушнікі. Ну так. Так, і вось. І гэтыя там ёсць незвычайныя бананы, якія нібыта шмат каштуюць. І вось хтосьці іх набывае. Шмат каштуюць, ось, типу, ну, цана ж як утвараецца. Калі ёсць попыт, ну так. То калі, глядзі, мне заўсёды у гэтым ланцужку цікавіў адзін момант. Ну, типу, цябе, ты назбіраў нейкае гаўно ў гульнях, ну, табе надавала гэты карцік, ты можаш іх прадаць. Людзі іх прадаюць. То бок, існуюць людзі, якіх набываюць. Да, то бок, мяне цікавіць не больш не тое, што ты можаш гэта ўсё гаўно прадаць, нават калі за нейкія мелкія, там, дробныя грошы, а тое, што існуе нейкая група людзей, якая іх набывае. Тыпу, каму трэба гэтыя бананы? Што яны з імі робяць? Ты паглядзі, ты бачыў? Ну гэта, карацей, ёсць крыптабанан, крыптикнана. І іх існуе ўсяго 25 штук было, я так зразумеў, згенеравана гульнёй. Прадаўцы хочуць за іх самае меншае 755 баксаў. Нехта прадае за 1800 і больш. А запыты на набыццё, на пакупку за 500 баксаў, карацей, можна яго прадаць. Карацей, гэта бананавая біржа. І, типу, у стым арганізавалася бананавая біржа. Так.
Што робіцца 500 з гэтым баксаў, светам? слухай. Так, і Так. дзе тут спампаваць? І вось, Гуллю. вось так жа гэта ж хамякі тое ж саме так ж працуюць. Тыпу ты думаеш: дык гэта ж ад мяне нічога не трэба. Мне тут проста трэба спампаваць гульню і націскаць кнопачку. За это, калі вы цяжарная маці дома сядзіце нічым не чым сябе заняць, як зарабіць дадатковыя Лепш грошы. прадавайце бананы. Слухай, мне здаецца, на гэтым Прадавайце бананы. у сапраўднасці можна больш зарабіць, чым На продажы бананаў калісьці дзяржавы трымаліся. Яны да гэтага трымаюцца. Эквадорцы і трымаюцца. Ну, Карацей, глядзі, тут пішуць, што амаль што 1400 баксаў нейкі спешал голден банана быў праданы. зразумела, то бок нейкі чалавек яго купіў з надзеяй, што гэты рынок будзе развівацца і ён у будучыні прадасць яго даражэй. Ну гэта ж так, ну так же біржа працуе, правильно? То бок ён зараз набывае на пачатку, пакуль яны каштуюць 1000, а потым прадаць праз год, калі яны будуць каштаваць 20 000. Ну, па яго меркаваннях. Ён, пэўна, адзін быў такі існуючы, і вось яго прадалі, і бачыш, няма больш няма. Але цана, дарэчы, такая сабе, 192 зараз. Ну скажи, ты же захацеў гэты залаты банан адразу. Конечно. Такой, іх больш няма. І такой, Курче. Ну так, прадавай свой міні-ПК і набывай бананы. Бананы з тымі. Так. Ну, другое пытанне, я не ўпэўнены, што можна гэта выводзіць, гэтыя грошы. Ну, пэўна, нейкім чынам можна. Я так разумею, што па сутнасці, вось калі ты прадаеш такі прадмет унутры стыма, ты просто на свой гаманец стыма атрымоўваеш гэтую суму, і ты потым на гульні можаш гэтыя грошы патраціць. На гульні. Са стым можна выцягваць грошы са Не, свайго выцягваць нельга, але так разумею, ёсць усялякія шэрыя, чорна-шэрыя рэсурсы, якія ўжо там табе за грошы. Ты гэты банан нібыта за грошы камусьці перадасі. Ну так, ты ж можаш перадаць типу абналічка, типу па нейкаму курсе можа быць 0,95 коэфіцыент які-небудзь курса, ты типу знаходзіш сапраўднага чалавека, які гэта хоча купіць пажадана дзе-небудзь там у Мінску. Дагаварваешся, што вось сустракаемся на Нямізе каля ружачак. Пакет з бананам. Нет, ты перадаеш яму наклейку ад банана, вось гэту, памятаеш, на лоб яшчэ клеілі. Яму перадаеш, вось, а ён перадае грошы, і тады ты яму банан. Вось. Ну, ўсё лагічна. І абнаявіць можна, я думаю, што такім чынам, што па курсе, ты просто на іншы гульнявы рахунак камусьці пераскідываеш там $200, а ён табе наяўнымі, напрыклад, 190 аддае. Ну, як варыянт. Чаму бы не? Цяпер зразумела, калі я пабачыў гэтыя кошты, я цяпер зразумеў, чаму. І чаму кантра дагэтуль на першым месцы? Там ж таксама шалёныя гэтыя грошы. Ну так, дарэчы. Ты ж там прадаюць скіны гэтыя. Недавно ж была інфармацыя, самы дарагі скін на аўтамат. Там за некалькі мільёнаў. Ці 1 мільён, ці некалькі мільён. Ну, карацей, гэта нейкія грошы, якія як бы ніяк не супадаюць з уяўленнямі таго, што гульні, да, ёсць гульні, а ёсць $1 мільён, тыпу, за нешта ў гульні набыць. Такое толькі ў якіх супер ММО ці якіх там жудасных гульнях толькі можна было. Там памятаеш же пра караблі, гэта які там караблі каштуюць па $100 000 ці што там. Star Citizen. Так, нешта такое. Толькі яны маглі сабе такое дазволіць калісьці. Сапраўды. Добра, давай тады пойдзем да нейкіх больш чалавечых тэмаў, якіх мы з табой разумеемся, якія не вымусяць нас прадаваць почкі нашыя. Ну так. Почкі, цвяточкі. 10 чэрвеня, як я ўжо казаў, пакуль ты мяне не перабіў, адбылася прэзентацыя WWDC 2024. Гэта канферэнцыя для распрацоўшчыкаў, але вось на Keynote паўтары гадзінкі прыкладна ідзе такое шоу, калі Apple расказвае пра стан сваіх аперацыйных сістэмаў і софта, і анансуе новую версію iOS, новую версію macOS, WatchOS, VisionOS, карацей, усіх гэтых версій. Вось, гэта стрыміў я ў Тэлеграме, бо на Ютубе Apple баніць, раздае страйкі, калі ты спрабуеш рэстрыміць іх мерапрыемствы. Вось такія яны. А на Твічы ты правяраў, падаецца, ёсць.
На Твічы так былі трансляцыі. Наступным разам магчыма можна будзе паспрабаваць на Твічы, калі там забаняць, то нічого страшного. Ну, Усё адное я Твічом лічу, што не карыстаюся. Вось. І падчас гэтых прэзентацый прадэманстравалі новыя iOS 18, показалі новую macOS Sequoia, а таксама Apple рассказала пра тое, як у якім выглядзе штучны інтэлект з'явіцца на яе аперацыйных сістэмах. Спачатку давайте раскажу крыху пра тое, што ўсё ж такі было на так званай нармалёвай звычайнай частцы гэтага WWDC, што там паказвалі. Самае галоўнае, тут, дарэчы, прынамсі, збольшага ўсё і адлюстроўана. Па-першае, у iOS 18 з'явіцца геймерскі рэжым, калі усе іншыя праграмы будуць там па максімуму заглушаны, і ўся моц вашага айфона яна пойдзе на тое, каб працавала нейкая гульня, якую вы там будзеце на ім запускаць. Мабільны геймінг ўсё намагаецца стаць сапраўдным PC-шным геймінгам. Незразумела навошта, але намагаецца і хай намагаецца. Вось, таксама было шмат абноваў для iMessages, але ім у нашым рэгіёне ніхто не карыстаецца, таму гэта просто прапускаем. Вялікае змяненне, якое чакае карыстальнікаў iOS 18, гэта кастамізацыя экранаў і таго, як іконкі размяшчаюцца на экранах. Па-першае, усе іконкі, божа, гэта выглядае так не эплоўскі, так па-андроідаўскі і так калічна, калі па праўдзе. Але ўсе іконкі за адзін раз можна будзе ціміраваць, то бок накласці на іх нейкі колер, цінт зрабіць такі, што ўсе там чырвоныя будуць усе, ці якія жоўценькія, ці сіненькія. Гэта будзе выглядаць вось такім чынам. Тут такія будуць паўзункі, дзе ты будзеш рухаць і нейкім чынам усё гэта змяняць. Выглядае, максімальна непрыгожа. Я не ведаю, гэта не эплоўская, гэта нейкая просто поўная дупа. Добра, што гэта яшчэ не прымусова цябе будуць прымушаць рабіць, гэта ўсё ціміраваць. Можна будзе пакінуць стандартны выгляд іконак, але гэта нейкі жах, праўдзе кажучы. А таксама можна будзе вось гэтыя абразкі, гэтыя іконачкі размяшчаць па ўсім працоўным стале у любым месцы, дзе ты хочаш. То бок можна будзе пакідаць нейкія свабодныя месцы на экране, тыпу, каб лепш было бачна нейкія вашыя здымачкі, якія на шпалерах знаходзяцца. Раней, зараз на iOS 17 і ўсіх папярэдніх, іконкі заўсёды займалі любое даступнае свабоднае месца. То бок не было такой магчымасці змяняць нейкім чынам іх напоўненасць імі экрана. Вось, таксама перапрацавалі у iOS 18, перапрацуюць контрол-цэнтр, ці як ён там завецца, так, контрол-цэнтр. Гэта верхняя, цэнтр, крацей, кіравання, які з верхняга брыва выязджае, калі там ты свайпаеш. Тут ён перапрацаваны з большага UI-на, але таксама з'явяцца і ўсялякія магчымасць, карацей, свае нейкія кастомныя кнопачкі ў галерэі кантролаў знаходзіць і перацягваць на вось гэты контрол-цэнтр, які у вас тут знаходзіцца. Таксама такія збольшага quality of life апдейты, просто штосьці нейкім чынам можна будзе кастамізаваць гэты цэнтр. А таксама вось тут на заблакаваным экране звычайна у айфона тут фонарык, тут камера, і штосьці з гэтага, карцей, можна будзе змяніць абедзве, ці там на каляндар які-небудзь, ці на яшчэ штосьці паставіць, карацей, нейкія дадатковыя новыя кнопкі, доўгі націск на якую на заблакаваным экране будзе адчыняць тую ці іншую праграму. Вось, гэта, у прынцыпе, пэўна, самае асноўнае, што дэманстравалі і што не тычылася штучнага інтэлекта, але тычылася iOS. Дарэчы, можна яшчэ заўважыць, што выйдзе Password App,
То бок Apple паспрабуе забіць усе гэтыя менеджеры пароляў, якія зараз існуюць. Я ніводным з іх не карыстаюся, таму што ў мяне пароль адзін на ўсё, лічы, што я такі чалавек Мара для этих самых махляроў просто. Але калі, дарэчы, у Apple ёсць кейчейн, карацей, ужо зараз штосьці падобнае на менеджера пароляў працуе, але ён неяк дзіўна працуе не заўсёды і не паўсюль, а зараз яны зробяць штосьці такое рашэнне для ўсіх пляцовак, дзе ты зможаш захоўваць усе свае паролі на Маке, на iOS, на iPadOS. І гэта ўсё, я так разумею, будзе сінкацца, прытым сінкацца бяспечна. То бок, здаецца, нічога там стыбрыць не павінны, але гэта ўсё ж такі недакладна. Вось. І збольшага гэта, пэўна, ўсё, што можа нас зацікавіць. У астатнім, самае цікавае, як мне падалося, гэта прэзентацыя якраз такі macOS Sequoia. macOS, вось я знову пачаў карыстацца віндой, і я чарговы раз запэўніўся, што... Я там жа Frostpunk бачу. Так, гэта другі Frostpunk, яны анансавалі, што другі Frostpunk таксама з'явіцца на macOS. І, магчыма, можа будзе нават працаваць больш-менш нармалёва, а не як звычайна. Вось у мяне зноўку з'явілася вінда, і я зноўку зразумеў, што macOS у выглядзе як аперацыйная сістэма, яна нашмат больш некая прадуманая і зручная для мяне. Магчыма, збольшага ўсё ж такі дзякуючы таму, што якраз такі існуе гэтая экасістэма. Ёсць родныя праграмы кшталту той самай пагоды, надвор'я, якія ўбудаваны у macOS, кшталту календара. Яны тут выдатна працуюць, яны тут добра інтэграваны ў выглядзе виджетаў, якія ты на працоўным стале сваёй macOS можаш займацца. А на віндзе у табе нават халера спрабуюць рэкламу паказваць у тваёй віндзе, за якую ты заплаціў $10. Гэта, я лічу, увогуле нейкае вар'яцтва. Мяне выбешвае вось гэта у левым ніжнім вуглу ёсць тыпу намалёвана Соніка. Здаецца, што там павінен быць прагноз пагоды, прагноз надвор'я. Ты туды клікаеш, а там яшчэ нейкія вялікая колькасць навінаў з незразумелых усялякіх крыніцаў, і пра што яно, навошта яно мне, я ўвогуле гэта не ведаю, я не зразумеў, як гэта яшчэ адключыць. Вось, магчыма, гэта дзесьці адключаецца, я пакуль што мяне рукі не дашлі. Вось, што найбольш цікавае, што было для мяне менавіта, гэта iPhone Mirroring. Гэта ўсё ж, як-то далей гаворка пра экасістэму. Па сутнасці, ты зможаш свой iPhone запускаць на сваім MacBook. То бок, у цябе будзе вакенца з тваім айфонам, ты зможаш запускаць тут усе праграмы, якія ўсталяваны на тваім айфоне. Па сутнасці, ты можаш карыстацца сваім айфонам са свайго MacBook. І што самае цікавае, ты нават можаш перакідваць файлы проста з MacBook напрамкі у праграмы, адкрытыя на тваім айфоне. То бок там, не ведаю, якую-небудзь тут фотоэдзіт у цябе на айфоне адкрыты, ты там са свайго MacBook ператаскиваеш нейкую картинку ці соседку экспартируеш. Ну, гэта такая бомбачка. Прытым яшчэ усе notification'ы, якія прыходзяць на iPhone, яны будуць інтэграваныя ў сістэму macOS, яны будуць адлюстроўвацца на macOS. Просто калі там працуеш, у цябе будуць тэлефон можа ляжаць дзесьці ў іншым пакоі, але ты будзеш бачыць, што на яго нейкае там паведамленне прыйшло, якое патрабуе твоей увагі. Націскаеш кнопачку на гэта паведамленне, націскаеш, у цябе адкрываецца умоўна вось гэта вакенца айфона свайго, і ты там адразу можаш і адказаць. І нават на тэлефонны званок можаш адказаць. Гэта, дарэчы, і зараз так працуе, калі табе звоняць на iPhone, то ў цябе яшчэ і на Маке дубліруецца магчымасць адказаць на гэты тэлефанаванне, на гэты званок. Вось, гэта такая проста кілер-фіча. Я зараз чакаю macOS Sequoia, iOS 18, гэта будзе топ.
Вось. Не, ну гучыць неблага, але яшчэ гэта вельмі падобна на той знакаміты мем, што мы ўбудавалі табе тэлефон у твой ноутбук, каб ты сядзеў у тэлефоне, калі сядзіш у сваім ноутбуку. Так. Вось, таксама прадставілі сіквел тэхналогіі геймінг геймпортинг. Так, чакай, як яна назовецца? Я забыўся, як яна назовецца, халера. Game Toolkit, карацей, тула для партавання гульняў з вінды на Mac. Вось. І распрацоўшчыкі некаторыя будуць як-то з нуля гэта падтрымліваць, але вы і самі можаце гэтым скарыстацца, каб наўпрост запускаць экзэшнікі, віндовыя экзэшнікі на Маку, каб гуляць у некаторыя гульні. І прадэманстравалі, якія новыя гульні з'явяцца у App Store, Robocop, новы World of Warcraft, ён і раней выходзіў, але гэта новая частка некая. Другі Frostpunk, Control, Pale World, зачем-то непонятно навошта. Вось, Assassin's Creed, Valheim, карацей, пакрысе штосьці дадаюць. Зразумела ж, гэтага мала, але гэта канкрэтна тое, што тычыцца App Store, што будзе даступна ў App Store, за што Apple будзе атрымоўваць сваю камісію, то бок гэта не тое, што там простым можаш сабе паставіць. Вось, геймінг на Маку, ён пакуль што ўсё ж такі вельмі слабенькі, і, па праўдзе кажучы, калі б macOS можна было паставіць на кастомны камплюктер, раней гэта можна было зрабіць на камплюктары з Intel'ом, таму што раней macOS была пад іх заточана, пад гэтую архітэктуру. Зараз новыя версіі яны таксама пад ARM працэсары распрацоўваюцца менавіта самой Apple, і там нашмат больш складанасцей з тым, каб завесці Hackintosh на некае кастомнае жалеза. А на AMD і ўвогуле гэта лічыць, што немагчыма. Я тут ужо не ўнікаў вельмі глыбока ў гэтую тэму, але, на жаль, на кастомны камплюктер ты macOS накаціць не зможаш. Але калі б на macOS быў бы геймінг, то для мяне гэта была б, канешне, аперацыйная сістэма нумар 1. Але, на жаль, на маках, на макбуках гуляць гэта вельмі такі сабе досвед. Слухай, ты сказаў пра, што яшчэ будзе пра штучны інтэлект, пра Apple-овскі. Я таке, вось ты яшчэ сказаў пра Сонейка, пра гэта ў Windows. Я націснуў на нешта там на надвор'е, у мяне вылецеў гэты Copilot, які, памятаеш, я кажу, што Windows Copilot, які звычайна проста карыстанне пералез некуды там у браузеры, цяпер там нешта рэгістрацыі нейкі трэба, ці грошы. Вось, я яго ўключыў, ён піша, спытаю на што-небудзь. Я напісаў: «Здароў, ёпта!» І ён павіс. Ён уже 10 хвілін лодзінг адбываецца, ён не разумеў, на якой я мове да яго звярнуўся, што я хачу. Як на гэта адказваць увогуле? У меня просто вісіць лодзінг, і все. Нічога не можа зрабіць. Вось так, зламіў. Там десь серверы гараць зараз у Microsoft з гэтым Copilot'ам. Што такое, што ён ад нас хоча? Вось, і гэта была такая частка звычайная WWDC. Апошнія 10, 20, 30 хвілінаў гэта была частка незвычайная, таму што Apple прадставіла свой варыянт штучнага інтэлекта. Дакладней тое, як гэты штучны інтэлект будзе ўбудоўвацца у непасрэдныя прадукты Apple, у iOS, у macOS, у iPadOS. Вось, і што самае цікавае, па-першае, гэта выйдзе восенню, прытым гэта будзе яшчэ ў бэце, яны ўсё ж такі не хочуць гэта называць рэлізнай версіяй, таму што я так падазраю, там будзе вельмі шмат галюцынацый гэтага штучнага інтэлекта, і гэта ўсё будзе увогуле працаваць крыва і коса. Вось, Apple назвала свой штучны інтэлект, вось гэту экасістэму інтэлектаў Apple Intelligence. Яны асабліва ніколі не ўжывалі тэрмін Artificial Intelligence, яны там заўсёды казалі пра машин learning, нейрамадэлі, ўсё такое. І цяпер стала зразумела чаму. Таму што яны лічы, што забралі сабе назву AI. Тыпу, яны хочуць, каб AI
суадносіўся з Apple Intelligence, а не з Artificial Intelligence. Вось такая Які хітрая хитрыя, слухай. Ну, маркетынгавая такая, насамрэч моцна, неблага. ну, так, нядрэнна. Вось, яны анансавалі гэтую Apple Intelligence, і гэта новы набор функцый штучнага інтэлекту для iPhone, Mac. Большая частка з гэтага будзе працаваць толькі на iPhone 15 Pro і на iPhone 15 Pro Max. Гэта топавыя мадэлі мінулага года. Ну, зразумела, што калі з'явіцца там iPhone 16, то на звычайным, пэўна, iPhone 16 гэта ўсё ж такі будзе працаваць, ёсць надзея. Чаму яно не будзе працаваць на больш старых мадэлях? Лічыцца, што там менш аператыўнай памяці, чым патрабуюць усе вось гэтыя штучныя інтэлекты. То бок Apple, не ведаю, свядома яны гэта рабілі, хутчэй за ўсё свядома, зрабілі больш аператыўнай памяці ў 15 Pro, 15 Pro Max, каб потым як-то стымуляваць продажы і iPhone 15 Pro, 15 Pro Max і стымуляваць людзей пераходзіць на новыя айфоны, а не сядзець на старых, на некаторых старых. Вось. Ну, шо вы гэтыя самыя на старых сядзіце? Ну, купляць новыя. Сапраўды. Вось. Пачынаючы з канца гэтага года Apple запусціць наступнае. Больш гутарковую версію Siri. Яна стане больш разумнай і лепш будзе разумець увогуле, што вы ад яе хочаце. Больш натуральнай мовай з ёй можна будзе размаўляць. То бок яна адкажа на маё здароўе, ёпта. Ну, то бок яна... Яна і зараз, хаця не упэўнены, слухай, па-беларуску наўрад ці яна зразумее, хаця, можа, падумаеш, што ты па-руску і размаўляеш. Ну, там будзе унескладовая, для яе гэта можа быць сам такіх штуршком. Выклікам. Заклініць. Па-першае, як я ўжо сказаў, гэта будзе больш разумная Siri. Па-другое, гэта будзе генератыўная нейрамадэль для стварэння відарысаў і таго, што Apple называе Genmoji. То бок можна будзе создаваць свае нейкія кастомныя эмодзі, калі там перадаваць ці нейкі відарыс, ці нейкім чынам апісваць тое, што ты хочаш зрабіць, і штучны інтэлект будзе выдаваць табе такога кшталту эмодзі, дакладней, нейкі відарыс у стылі эмодзі. Вось. Яны там натрэніравалі хутчэй за ўсё нейрамадэль на тое, каб яна разумела ўсе гэтыя... менавіта на эмодзі натрэніравалі, і каб у стылі гэтых эмодзі ўсё атрымалася. Таксама, вось як на гэтым экране ілюстроўваецца гэта image playground такі, дзе ты можаш задаваць ці нейкія ключавыя словы, ці неяк апісваць, ці нейкія відарысы падкладваць, каб штучны інтэлект табе генераваў нейкія відарысы. Нічога дзіўнага. Відарысы, дарэчы, яны там нейкія атрымоўваюцца так сабе. Зараз паспробуем вось кшталту у такім вось стылі. І тут нават бачна, што яно даволі крывое, таму што вочы... Гэта промо-матэрыял, а тут вочы у гэтага персанажа яны глядзяць у розныя бакі. Ну так. Ну, яны ж сказалі, гэта бета, ўсё, адчапіце. Як атрымалася, так атрымалася. Пакуль так. І па-трэцяе, у юзераў з'явіцца доступ да чата GPT, да бясплатнай версіі чата GPT, ну, таму што чат GPT зараз дае магчымасць карыстацца мадэлью GPT-4o бясплатна, але з нейкім абмежаваннем па колькасці запытаў, якія ты можаш да гэтага... Ну, тыпу, самая прасунутая мадэль, але ёсць бясплатна, але ёсць абмежаванні па колькасці запытаў. Калі у вас ёсць падпіска на чат GPT, то яе можна будзе нейкім чынам дадаць на iPhone, і тады можна будзе карыстацца менавіта платнай версіяй на айфоне. Але гэта будзе працаваць крыху цікава, таму што гэта будзе працаваць праз Siri. То бок Siri будзе... Праз Siri трэба будзе звяртацца да гэтага штучнага інтэлекту, да чата GPT, і яна будзе пасярэдніцай такой паміж табой і гэтым чатам GPT. І навошта гэта зроблена? Таму што Apple з часам збіраецца дадаць іншыя нейрамадэлі, каб у юзера умоўна была магчымасць
чым так выбіраць і чым там карыстацца, за што ён непасрэдна плаціць. Там ёсць розныя нейрамадэлі, Cloud 3 ёсць Gemini ад Гугла, і адметы там, здаецца, таксама штосьці павінна быць, я не памятаю што. Вось, і з часам, пэўна, усе гэтыя нейрамадэлі можна будзе падключаць, і такім чынам у цябе будзе магчымасць карыстацца на айфоне тым, што ты плаціш. Гэта даволі разумная тактыка, таму што, па-першае, Apple нікому не дае манаполію на прысутнасць на айфоне, такім чынам не ўзмацняе ні OpenAI, ні нейкія іншыя канторы, якія гэтым займаюцца. А па-другое, ну, гэта добра для юзераў, таму што у яго ёсць выбар. Гэта прыемненька. Вось. Apple нарабіла шмат сваіх маленькіх нейкіх мадэляў штучнага інтэлекта, якія будуць тут і там у аперацыйнай сістэме працаваць як на мабілках, так і на дэсктопе. Вось. Гэтыя штучныя інтэлекцікі будуць выконваць дзеянні паміж праграмамі, кіраваць апавяшчэннямі, аўтаматычна пісаць тэксты для вас і абагульняць вялікі тэкст у паштовай ці іншай праграмы. Штосьці табе тут прыйшло, і штучны інтэлект толькі галоўнае з гэтага вычленіць і прадаставіць. То бок, збольшага ўсё тое, што іншыя там Windows, Microsoft ці Google прапаноўвалі ў сваіх прадуктах са штучным інтэлектам, можна сказаць, што Apple дагнала сваіх гэтых канкурэнтаў, але, як мне падаецца, зрабіла гэта крыху лепш, таму што ў цябе, па сутнасці, няма нейкай там асобнай Copilot, у цябе ёсць умоўна вось, дарэчы, ёсць нейкая вакенца, дзе ты можаш рэдагаваць тэкст, і ў цябе будзе ўсплываць вось такая магчымасць там тыпу перапісаць з дапамогай штучнага інтэлекта ці нейкім чынам зрабіць больш гэты тэкст больш фрэндлі. Так, чаму у мяне тут усё скача, не разумею. Ці ў больш прафесійнай манеры нейкім чынам яго напісаць, ці нават проста па націску на кнопку папрасіць, каб штучны інтэлект праверыў, наколькі граматычна правільна ты ўсё напісаў, ці там усе коскі расставіў і кропкі ў тэксце, ці нейкім чынам перапісаць. Вось. Я зараз успомніў, што нідзе не бачыў мем, ці ты сам нешта бачыў пра гэту штучны інтэлект нашага часу, памятаеш? Скрэпка ў Вордзе. Во, яна там выдавала таксама. А там же апроч скрэпкі яшчэ быў другі нейкі персонаж, можна было змяняць, але скрэпка была па змаўчанні. Скрэпка была так адразу. Вось, і як я ўжо казаў, тут можна будзе мяняць тон таго, як вы пішаце за дапамогай нейкіх падказак. Siri будзе разумець кантэкст, у якім яе выклікаюць. То бок яна будзе бачыць тое, што зараз на экране адбываецца ў юзера, і разумець, што адбываецца ў гэты момант. То бок яна зможа з гэтага кантэксту больш дакладна зразумець, пра што вы пытаецеся, і з цягам часу рабіць дзеянні з кантэнтам карыстальніка ў большай колькасці праграмаў. То бок будзе нейкім чынам вучыцца, у розных праграмах ты выклікаеш, яна там чытае, што ў цябе знаходзіцца на экране, разумее твоё пытанне і нейкім чынам на гэта рэагуе. То бок для яе будзе прадастаўляцца кантэкст, і гэта зробіць яе больш такой native і прыемнай у гэтых стасунках. Таксама у шмат якіх праграмаў на iOS, я думаю, і на Android таксама існуе, не праграма, а аперацыйных сістэмаў, існуе праблема, як мне падаецца, з усялякімі апавяшчэннямі. Мне часам на пошту сыплецца шмат нейкай фігні, ад якой ўжо даўно трэба адпісацца, але рукі не даходзяць. І ўвогуле часам хочацца засяродзіцца на чымсьці, але не заўсёды атрымоўваецца, таму што табе там прысылаюць штосьці, і ты ўвесь час адцягваеш увагу. Дык вось, адна з такіх сфераў прымянення штучнага інтэлекту, якая нечаканая, але выглядае даволі
карысна, гэта reduce interruptions, то бок памяншэнне, як-то па-беларуску там будзе, паменшыць перапынкі, карацей, паменшыць час, калі адцягваюць тваю увагу. Штучны інтэлект будзе чытаць твае апавяшчэнні, і толькі тыя, якія лічыць умоўна найбольш важнымі, да цябе дасылаць, а астатнія там хаваць, калі якраз такі уключаны спецыяльны рэжым пад гэта, калі ты там хочаш засяродзіць сваю увагу на нейкай задачы, не хочаш на штосьці неважнае адцягваць увагу, то бок калі там табе напішуць, што трэба хутка забраць дзіця там з садка, гэта апавяшчэнне, паведамленне павінна табе ўсё ж таки прайсці, ты яго павінен заўважыць. Калі, канешне, штучны інтэлект не будзе тупіць і не будзе у нейкіх выпадках працаваць. Так, паведамленне пра дзяцей прапусціць, паведамленне пра павелічэнне члена. О! Яму гэта трэба, таму што ён нядаўна шукаў таблеткі для павелічэння. Так. Либо заходзіў на адмысловыя старонкі порн хаба. Так. Вось. Таксама Apple дазволіць запісваць нарэшце размовы. Гэта раней на Android такое было магчыма, але зараз, я так разумею, наколькі я памятаю, з Android гэта ўсё ж таки выпілілі. Тэлефонныя размовы раней можна было запісваць, цяпер нельга запісваць. На айфонах можна будзе запісваць, але аўтаматам сістэма будзе паведамляць усім тваім сабеседнікам пра тое, што вядзецца запіс. І гэты запіс будзе весціся, потым аўтаматычна ён будзе перакідвацца ў праграму Notes, нататкі, дзе ён таксама будзе транскрыбавацца. То бок гэта не проста запіс, які ты можаш потым праслухаць, гэта яшчэ і транскрыбуюць. Зразумела ж, пакуль што на ангельскай мове, пазней, верагодна, будуць дадавацца усе больш-менш значныя мовы свету. Там, яны, здаецца, збіраюцца пачаць з кітайскай, таму што гэта другі па значнасці для іх рынак продажу айфонаў. Да беларускай не ведаю, магчыма, калісьці дойдзе, але пэўна не пры нашым жыцці. Вось. Але цікавае таксама прымяненне штучнага інтэлекта, прытым, здаецца, яно будзе такім бясшоўным, што ты уключаеш запіс, размаўляеш, кладзеш трубку, у цябе адкрываецца праграма Notes, і там табе вывальвае ўсё, што вы пагаварылі ў тэкставым фармаце. Ну, зразумела ж, і аўдыо таксама застаецца. Гэта няблага. Вось. Для журналістаў, пэўна, было б увогуле проста суперкарысная фіча. Вось. Што тычыцца прыватнасці, многія функцыі будуць працаваць на прыладзе, дзе гэта магчыма. Але калі вы запытваеце нешта больш складанае, ваша прылада, iPhone, Mac або iPad, яны будуць рабіць запыт у вас, каб аўтаматычна перавесці ваш запыт ранейшы ў воблака. Apple заяўляе, што выкарыстоўвае тое, што яна называе Private Cloud Compute. Мадэлі, якія працуюць больш складаныя запыты, гэта серверы, якія працуюць на Apple Silicon, то бок на саміх чыпах, якія робіць Apple. І кампанія заяўляе, што ніколі не будзе захоўваць вашы даныя або мець доступ да іх на сваіх серверах. Акрамя таго, кампанія заяўляе, што дазволіць незалежным экспертам правяраць код, які працуе на яе серверах для праверкі прыватнасці. То бок яны спрабуюць максімальна даказаць, што гэта будзе бяспечна, што ніякія даныя ніхто не будзе красці, ні на чым іх не будуць навучаць на вашых даных. Я ўжо, пэўна, не адзін раз пра гэта казаў, што Apple даўно адстройвае сябе ад іншых аперацыйных сістэмаў, якраз такі ў першую чаргу тым, што робіць такі вялікі пор на прыватнасць, на бяспеку, што ніякія вашыя даныя ніякім чынам не будуць перадавацца рэкламадаўцам, усялякім трекерам, нейкім чынам не будуць імі карыстацца. Конечно, вінда — это то яшчэ прахадны двор. Хто хоча там ходзіць, хто хоча, што то і робіць. Вось. Што тычыцца генерацыі відарысаў, дзесь ёсць у нас штосьці вось, пэўна, пра гэта
тут можна гэта і паказаць, калі зараз атрымаецца павялічыць. Што тычыцца генерацыі відарысаў, то ў першую чаргу з'явіцца, як я ўжо казаў, гэтыя джен-моджы, якія будуць генеравацца штучным інтэлектам. Таксама з'явіцца Image Playground. Гэта што? Гэта дзе? Гэта, ну вось гэта прыкладна так будзе выглядаць, калі ты зможаш рабіць відарыс для некаторых праграм. Прытым, здаецца, гэта зараз пакуль што будзе даступна толькі у праграмах самой Apple, убудаваных у розныя там аперацыйныя сістэмы. Але пэўна распрацоўшчыкам іншых праграмаў дадуць доступ да апішкі гэтага Image Playground, і нейкім чынам гэта можна будзе інтэграваць таксама ў свае праграмы. Вось, гэта даволі карысненька. Акрамя таго, Apple прыўносіць штучны інтэлект у праграму фота. Тут, у прынцыпе, шмат што падобнае на тое, што ўжо ёсць у Гугла. Тут з'явіцца такі кантэкстны пошук, то бок, калі раней можна было проста там па запыту па-чалавечаму імя ці па нейкаму аб'екту, там, напрыклад, сала пішаш, і табе сала знаходзіць увесь час, калі ты там фатаграфаваў. Вось тут з'явіцца больш такі кантэкстны пошук, дзякуючы штучнаму інтэлекту. Ты зможаш пісаць цэлыя фразы і апісваць штосьці, і будзе шукаць у тваёй бібліятэцы, у тваёй фотатэцы, галерэі. А таксама з'явіцца магчымасць, як і ў Гугла ёсць, у Google фото, здаецца, даўным-даўно магчымасць выразаць непатрэбных табе людзей, але пакуль што толькі са здымкаў. Вось, таму мы пакуль што ў бяспецы. І астатняе, пра што трэба сказаць, гэта чат GPT, які з'явіцца... Я зараз падумаў, прабач, перабіў. Гэтая функцыя пра выдаленне людзей. Я падумаў, было бы прыкалдэсна, каб тым, каго выдаляюць, прыходзілі паведамленне. У вас толькі што выдалілі з фатаграфіі, ты такі, што? Это было б жудасна. Ну, прабач. Вось. І астатняе, пра што трэба сказаць, гэта чат GPT, які з'явіцца. Дзе, дарэчы, яго штосьці не бачу на гэтай прэзентацыі, пэўна, я дзесьці яго прагартаў. Ну, добра, халера з ім. Я думаў, ты пра яго ўвесь час толькі і гаварыў. Ну, як я ўжо сказаў, гэта будзе за пасярэдніцтвам Siri можна будзе звяртацца да гэтага чат GPT, і Siri спярша будзе пытаць вашага дазволу, перш чым адправіць нейкія вашыя пытанні, дакументы або фатаграфіі ў гэты чат GPT. Apple заявіла, што пачынае з лепшага на гэты момант чат-бота, але ў далейшым будуць падтрымліваць іншыя мадэлі штучнага інтэлекта, як я ўжо і казаў. Падход крыху адрозніваецца ад таго, што зараз у Microsoft на віндзе яны цалкам паставілі на OpenAI, цалкам паставілі на гэты нейкі свой Copilot і менавіта на чат GPT, ну таму што уклалі ў іх 10 мільярдаў баксаў, таму не дзіва, што так. А Apple нейкім чынам нібы, здаецца, спрабуе нікому не даць перавагі і ў той жа час нейкую канкурэнцыю стварыць сярод гэтых нейрамадэляў за месца на айфонах. Вось, чат GPT будзе даступны для выкарыстання ў агульнасістэмных інструментах для напісання тэкстаў, можа выкарыстоўвацца для стварэння малюнкаў. OpenAI таксама не будзе захоўваць запыты карыстальнікаў. Нарэшце, пакуль што вам не трэба будзе ствараць уліковы запіс або плаціць за чат GPT. То бок, ёсць верагоднасць, што гэта можа будзе работаць і ў Беларусі, але не факт. Таму што зараз, да прыкладу, без як-то VPN ты у чат GPT не сходзіш. Вось. Пра галюцынацыі. Самае цікавае, ну як не самае цікавае, тое, што важна разумець. Як я ўжо казаў, што наўрад ці гэта я падчас трансляцыі, пэўна, казаў. Ну так, таму што мы яшчэ не абмяркоўвалі гэта ў відзіку. Казаў, што
тады я казаў, што хадзілі чуткі, што вось хочуць гэты чат ГПТ дадаць і ўсе гэтыя штучныя інтэлекты. Але ва ўсіх гэтых штучных інтэлектаў ёсць вялікая фундаментальная праблема, якую яны не могуць проста пазбавіцца. Гэта тое, што яны любяць піздзюнькаць. Яны вельмі часта падманваюць і пішуць тое, чаго не існуе. Я вось апошнім часам там па працы карыстаўся гэтым чат ГПТ, і у 5 з 10 выпадкаў самая прасунутая там версія чата ГПТ, яна падсоввае просто нейкую лухту. Яна там можа напісаць, што у вось такога аб'екта ёсць такі-то метад. Хаця насамрэч гэта метад зусім іншай бібліятэкі, аб'ект увогуле зусім іншай бібліятэкі, але яна нейкім чынам верыць у тое, што яны суадносяцца адно з адным, і так можа даказваць табе гэта на працягу некалькіх паведамленняў, пакуль ты ёй прамым тэкстам не напішаш, што у дакументацыі вось гэтага метада, гэтай функцыі у гэтага аб'екта няма, і ты памыляешься. Яна такая: ой, прабачце, дакладна я памылілася, вось давайте перапішам гэта іншым чынам. Вось, і нават Яна, мне падаецца, гэта просто, ведаеш, што это? Гэта доўгаідучы шматкрокавы план па стварэнні Скайнета. Ты просто не ведаеш, яна падсоўвае табе алгарытмік, другому алгарытмік, і вы разам, не ведаючы пра тое, разам працуеце над стварэннем Скайнета пад яе даглядам. Разумееш? То бок яна падсоўвае правільныя алгарытмы, але з іншымі мэтамі. так, непрыемна, канешне. Пойду здыму сваю шляпу з фольгі. І нават генеральны дырэктар Apple Тім Кук не ўпэўнены, што кампанія можа цалкам спыніць галюцынацыі штучнага інтэлекта. У інтэрв'ю The Washington Post Кук сказаў, што ніколі не будзе сцвярджаць, што ягоная новая сістэма Apple Intelligence не будзе са 100% упэўненасцю генераваць ілжывую або зманлівую інфармацыю. Я думаю, што мы зрабілі ўсё, што маглі, у тым ліку вельмі глыбока падумалі аб гатоўнасці тэхналогій у тых галінах, у якіх мы яе выкарыстоўваем. Таму я ўпэўнены, што гэта будзе вельмі якасна. Але я б шчыра сказаў, што гэта не 100%. Я б ніколі не сцвярджаў, што гэта 100%. Я ўжо падчас трансляцыі, пэўна, і казаў, што яны наўрад ці гэта запусцяць адразу з iOS 18. Ёсць падазрэнне, што яны будуць адцягваць запуск гэтых штучных інтэлектаў, таму што ім давядзецца вельмі шмат усялякіх фаерволаў і цэнзурных платоў панаставіць, за якія нельга выходзіць. Таму што, як на прыкладзе Google Overview, мы ўжо бачылі, што даводзіцца вельмі шмат у чым абмяжоўваць свой штучны інтэлект, каб ён не генераваў табе чорных нацыстаў ці яшчэ якія-небудзь такія відарысы абразлівыя ці проста гістарычна непраўдзівыя. І Apple будзе спрабаваць намагацца усімі сіламі паменшыць колькасць вось такога факапа, каб гэта не сказалася на іх рэпутацыі. Таму я лічу, што гэты штучны інтэлект можа быць вельмі моцна абмежаваны, ці ён выйдзе даволі позна ў гэтым годзе. Магчыма, нават не са стартам усё ж такі iOS 18, таму што яго будуць усе кейсы правяраць, дзе ён можа штосьці напіздзюнькаць і ствараць штучныя заборы дзеля таго, каб перахопліваць гэтыя запыты і выдаваць нейкую такую загадзя запланаваную, там правільную інфармацыю, паліткарэктную інфармацыю. Вось. Гэта, у прынцыпе, асноўнае, што я сёння хацеў расказаць пра WWDC, пра штучныя інтэлекты плоў. Мне вельмі спадабалася. Насамрэч, амаль так жа спадабалася гэта прэзентацыя, як прэзентацыя Xbox Game Showcase. Вось, з нецярпеннем чакаю, калі выйдзе macOS Sequoia, але, зразумела ж, ёсць праблемка, што шмат якія з гэтых функцый на маім тэлефоне працаваць не будуць, таму што ён ужо даволі старэнькі 20-го года, і пэўна прыспеў час змяніць, але
вельмі баюся прадставіць сабе, колькі будзе каштаваць новыя айфоны, і магчыма, што толькі праз які-небудзь годзік, калі яны ўжо цэны ў іх стануць больш адэкватнымі, можна будзе на іх паглядзець. Вось, а пакуль што чакаем, аблізваемся, будзем глядзець, што як это будзе ўсё працаваць восенню. Такая думка, якая ў мяне сядзіць апошнія 5 хвілін. Я нават перастаў цябе слухаць не могу. Каб не забыцца. Каб не забыцца. Слухай, Кук. Я кожны раз, як чую гэта прозвішча, адразу ўспамінаю знакамітага Кука, якога з'елі абарыгены. Ну так. Потым да мяне дайшло, што Кук гэта ж з англійскай мовы гатаваць. Так. Атрымліваецца. На што ты намякаеш? Абарыгены. Нейкім чынам ведалі англійскую. Яны ведалі слова Кук гатаваць, і, магчыма, з гэтым звязаны канфуз. Чаму Кук быў з'едзены? Такі, Кук! I am Team Cook. Я Team гатаваць. Гатаваць мяне. Не, гатаваць, гатаваць. А ён такі, гатаваць, ну, дык давай. Біта, да, вогнішча. Ніхто цябе за язык не цягнуў. За язык ніхто не цягнуў. Цікава, цяб жартоўвалі гэту тэму ў англамоўным асяроддзі? Я думаю, што і не раз. До нас проста гэтыя жарты не даходзілі, бо вельмі відавочная рэч. Ну так. Вось такое у мяне адкрыццё. Ладно, калі ты ўжо скончыў са сваімі пламі, я вельмі цікава. Ты не зможаш гэта ўбачыць, таму што ў цябе стары айфон, я гэтага ўсяго не ўбачу ў прынцыпе, таму што мяне ніколі не было і наўрад ці мне калісьці будзе не праз нейкую прынцыпіальную пазіцыю, а просто вось. Мне нават уже падаецца, што чым далей ідзе працэс, тым больш, кропка ўвахода ў Apple інфраструктуру, у Apple девайсы, яна ўсё далей і далей ад мяне. Наколькі усе девайсы робяцца ўзаемазвязанымі, взаемазалежнымі, ўзаемаю. Ад гэтага ўсяго ты ўжо разумееш, што проста набыць тэлефон ужо як бы і мала. Потому што атрымліваецца, у цябе ёсць тэлефон, ёсць асобна камп'ютар, там ёсць нейкі камп'ютар, які з тваім тэлефонам можа там ствараць нейкі надузровень, і ты ўжо такі экасістэма, слова такое. І ўжо разумееш, што табе ўжо, пэўна, трэба ўжо і MacBook нейкі набываць. Ну, карацей, вось гэта кропка ўвахода ўжо... А потым саскачыць з гэтага даволі цяжка. А яно ж яшчэ і каштуе, як крыло ад Боінга, таму, як бы ўжо і ўсё. Давай на тэмы больш блізкія народу, простым работягам. Так, я не... Насамрэч, я прыцягнуў пару навінаў пра соцсетку X. Як гучыць. Пра Twitter. Але ў гэтым Твиттары добра, калі сядзім я, ты, пару гледачоў з намі. Усяго. Але ж, па-першае, у Твиттары дазволілі публікаваць, нарэшце, мы гэтага доўга чакалі, публікаваць порно. Опа! А што мы тут відзік здымаем? Нам, дарэчы, я памятаю, што мінімум адзін раз пад аб'яўкай пра тое, што выйшаў новы відзік у Твиттары, закидывалі пару карцінак, паказваючы, вось, хлопцы, што трэба паказваць у відзіку, каб відзік карыстаўся большай папулярнасцю. Вось, карацей, зразумела, што і раней можна было, як можна было. Людзі, в прынцыпе, нікога не пыталі, а спакойна дадавалі розныя фотачкі і відэа, але зразумела, што соцсетка за гэтым усё ж больш-менш нейкім чынам сачыла. Дык вось, зараз абнавілі ўмову распаўсюджвання контенту для дарослых, і на сайце дазволілі публікаваць контент, які дэманструе сексуальную актыўнасць дарослых людзей або аголенае цела. Размяшчаць падобныя матэрыялы можна, калі яны, зразумела, пазначаны там нейкім чынам. Са слоў прадстаўнікоў мы ўпэўнены, што карыстальнікі павінны мець магчымасць ствараць, распаўсюджваць і ўжываць матэрыялы, звязаныя з сексуальнай тэматыкай, калі гэта адбываецца са згоды ўсіх удзельнікаў.
Так, это сексуальнае самавыяўленне як у візуальнай, так і ў пісьмовай форме можа быць паўнавартаснай формай мастацкага самавыяўлення. Ну з гэтым мы спрачацца не будзем, таму што сапраўды як бы тэма сексу і сексуалізацыя гэта ж як бы ну не значыць, што гэта ўсё кепска. Не, ну праз гэта таксама можа быць прыгожым і у нейкім сэнсе мастацкім. Вось, і мы ўраўнаважваем гэту свабоду, хаваючы контент для дарослых ад дзяцей і іншых дарослых карыстальнікаў, якія аддаюць перавагу яго не бачыць. Значит, што ім трэба зараз рабіць? Згодна з правіламі размяшчаць контент для дарослых нельга на банерах і фатаграфіях профілю. Карыстальнікі, якія рэгулярна публікуюць матэрыялы сексуальнага характару, павінны пазначаць у параметрах пэўныя настройкі налады медыафайлаў. І вось гэта крышачку незразумела, таму што я колькі не дадаваў не тыя матэрыялы, пра якія вы падумалі, а просто звычайныя, нешта я не бачу. Колькі не рассылаў дикпікі ў асабістых паведамленнях. Ні разу мяне не спыталі, ці гэта нейкі, ці там нешта ў мяне не падобна. Ну, матэрыял эратычнага это сама. Вось ці я нешта не зразумеў, мне ні разу я не бачу, каб там былі нейкія налады. Каб яно мяне пытала, ну, тыпу, што гэта там дарослы контент. А, ці там ёсць, пачакай, там падаецца ёсць сенситив. Калі выкладваеш фото, там падаецца можна пазначыць як сенситив, там хутчэй за ўсё зараз з'явіцца ёсць сенситив, а ёсць пэўна з'явіцца ўжо і там ты карацей інструкцыю для камхор зараз агучваеш. Як вам карыстацца? Тое, што каб было нейкае уяўленне таго, якім шляхам ідзе Twitter, X. Ось ён уже робіцца сапраўдным X. X, так. Ужо заўтра чакайце, дададуць яшчэ 2 X. Раней проста назва, а зараз ужо і змесціва больш падобнае на X. Ну так, ты мог просто разумець, што вось яны дазволяць гэта рабіць, просто трэба цяпер гэта будзе пазначаць, што гэта 18+. Далей. Што больш цікава і для нас таксама, оказывается, я недавно сам толькі заўважу, хаця гэта недавно толькі і дадалі, у соцсетцы X зноў-такі схавалі ад іншых карыстальнікаў укладку з лайкамі. Вось. Гэта не значыць, што вы не зможаце лайкаць, гэта значыць, што лайкаць вы зможаце, але ніхто, я ў шырокім сэнсе, што ну прям ніхто, акрамя вас, больш не ўбачыць, што вы лайкаеце. І гэта, зразумела, было патлумачана ў першую чаргу бяспекай. Ну, апроч тых, каго вы лайкаеце. Яны пабачаць, што вы іх лайкнулі. Так. Хто і хто, каго вы палайкалі, конечно, ён убачыць. І, ну, і вы, падаецца, будзеце бачыць свае лайкі. Ну, типу, што вы яго націснулі. Яно ж вам будзе пазначацца чырвоненькім, што вы гэты лайк пад гэтым запісам пакінулі. Але ніхто іншы, акрамя вас і акрамя таго, хто напісаў гэты пост, ну, не даведаецца пра тое, што вы яго лайкнулі. Мінусам, зразумела, я адразу могу сказаць, што раней праз лайкі можна было ўбачыць нейкі іншы контент, які падабаецца тым людзям, на якіх ты падпісаны. Слухай, мне падаецца, гэта застанецца. На аснове гэтых лайкаў застануцца рэкамендацыі. Яны не пісалі, што зменіцца алгарытм, яны проста схаваюць лайкі. Ну, можа быць, пра гэта проста гаворка не ішла, але гэта першае, што прыходзіць на розум, што адразу, што не будзе больш падпіхвацца іншым. Да прыходу Маска ў Твітары была магчымасць бачыць, чаму гэты контент у цябе з'явіўся ў стужцы. Так, там пісала, што гэты запіс спадабаўся такому. Было карысна, ты мог пачысціць сваю ленту ад тых, хто там стужку, ад тых, хто не згаўну розна. Зараз з'яўляецца ў стужцы, вось і што рабіць? А ўсё рускую рулетку. Ну ось, і значыцца, у каментарыях у самой Ілоны Максімаўны шматлікія карыстальнікі засталіся не вельмі задаволеныя, да? Па іх меркаванні гэту магчымасць хаваць гісторыю лайкаў можна было пакінуць апцыянальнай. Вось. Ну, там, хутчэй за ўсё, я думаю, што это праблема тэхнічная. Там
ці ўключыць ці выключыць у іх там напэўна ў праграме гэта працуе, што калі яшчэ рабіць гэтым можна, гэтым нельга, пэўна там нейкія тэхнічныя нюансы сур'ёзныя. Але вось такім чынам і зразумела, што шмат хто згадаў гісторыю, якая была, памятаеш, з Сэмюэл Лі Джексонам, які не ведаў, ты чуў пра такое, што не ведаў, што ў твітары, калі ты лайкаеш, іншыя бачаць, што ты лайкаеш. А ён узяў, ды давай лайкаць старонкі з рознымі жанчынамі, аголенымі. Як бы ніякіх пытанняў да Джексона. Ну, як бы мужчына хацеў паглядзець, вось, пайшоў у інтэрнэт у гэты ваш, паглядзеў, націснуў на тое, што прыгожа, кажа, бачу, ухваляю. Але ён не ведаў пра тое, што ён ухваляе, гэта яшчэ ўбачыць сотні тысяч падпісчыкаў, якія, ну, яго самых падпісчыкаў, як бы ўжо нейк і няёмка атрымліваецца, што ўсе як бы ўжо ўсе ведаюць, што ты там налайкаў. Так што ось такая гісторыя. Ну і трэцяе, што датычна і гульнявой тэматыкі, і тэматыкі, зноў ж такі, твіттера, такая у нас твіттерскія навіны. Ну, як мы говорили, про гульні гаварыць не будзем, тому што ўжо нагаварылі, ўжо хопіць вам пра гэтую гульню, ўсё вам. Гульні вам усё трэба, хопіць. Што, значыцца, Маск же высказаўся наконт той самай Assassin's Creed Shadows, пра самураёў нашых і пра цёмнаскурага самурая. Вось, і выказаўся, што дэі, я бачу, забівае мастацтва. дэі гэта скарочаная diversity, equity, пэўна, і equity і inclusion, што перакладаецца як разнастайнасць, роўнасць і інклюзіўнасць. Вось, і па меркаванні Маска дэі забівае мастацтва. Значыцца, і на гэта паведамленне хацеў ці адрэгаваў Марк Алексіс Скотта, гэта, значыцца, выканаўчы прадусер серыі Assassin's Creed. Гэта адзначыў, што вядомы бізнесмен займаецца распальваннем нянавісці, але зваротныя нападкі не дапамаглі б. То есть ён сказаў, што ён хацеў спачатку напісаць, Кета не толькі бачыў гэта паведамленне, але і вельмі жадаў адказаць Маску, прызнаўшыся, што ў яго ў галаве было шмат слоў на 3 літры, але ён у выніку перадумаў. Ён адзначыў, што вядомы бізнесмен займаецца распальваннем нянавісці, але зваротныя нападкі не дапамаглі б данесці пункт гледжання каманды распрацоўшчыкаў да людзей. Вось такі высокаінтэлектуальны чалавек аказаўся. Гэты твіт выклікаў эмоцыі, кажа ён, і першае, што я хацеў зрабіць, гэта вярнуцца ў твіттер, які я выдаліў, і проста напісаць адказ, але я проста зрабіў крок назад. У мяне на тэлефоне ёсць праграма для усвядомленасці, і я крыху папрактыкаваў сваю усвядомленасць, гэта ён так напісаў, каб адчуць свае эмоцыі, якія выклікаў у мяне гэты твіт. Разумееш, чалавек як свядома падышоў да такого пытання, звярнуўся да праграмы, то бок какая карысная праграма его на тэлефоне стаяла. Ён, пэўна, там падышаў 10 разу, падлічыў пра сябе до 10, так і ўсё. Я не буду кідацца гаўном абратно у Маска. Вось. Што да самого Ясука, гэта, нагадаю, галоўны герой Assassin's Creed, цемнаскуры самурай, Кета падкрэсліў, што гэта менавіта той персанаж, якога распрацоўшчыкі і хочуць у Assassin's Creed. Это звышзагадкавая гістарычная асоба, пра якую мала што вядома. Паводле яго слоў, Ubisoft не робіць гульню, пра якую гаворыць Маск. Людзі змогуць упэўніцца ў гэтым, асабіста згуляўшы ў Shadows. І ёсць яшчэ такі ў яго твіт. І калі мы не зможам пераканаць іх у сваім бачанні на працягу першых 11 хвілін і 47 секунд, ось такая дакладнасць, то можна перайсці да дыскусіі. То бок, ён упэўнены, што за 11 хвілін 47 секунд ты проста улюбішся ў Assassin's Creed Shadows і не зможаш стрымацца, каб не прайсці яе да канца. І ён сказаў, што Assassin's Creed Shadows гэта найлепшая гульня з Assassin's Creed, якую яны калісьці рабілі. Вось такія даволі сціплыя заявы ад галоўнага прадюсера Assassin's Creed. У тым ліку ад сетцы X.
Вось прынцыпе па іксам у нас усё. І яшчэ одна такая цікавая навіна, якая таксама я думаю і вас зацікавіць. Steam і наш любимый Габен, значится, на Valve, значит, подали у суд у Великобритании. Вось такое. Ты чуў такое калі-небудзь? Не. У суд на Valve калісьці падавалі. Дарэчы, трэба было падняць гісторыю, паглядзець колькі разоў і з кім яны судзіліся. Было б цікава. Я думаю, што там судоў там на год, напэўна, позов па 30 штук яны атрымліваюць. Карпарацыю абвінавацілі ў злоўжыванні сваім дамінантным становішчам на мясцовым ПК рынку і, як вынік, завышэнне коштаў на агульні для 14 мільёнаў чалавек. Ну, як бы тут можна было б адразу Великобрытаніі адной не абмяжоўвацца. Тут можна было б адразу за палову света ўзяць, дзе кошты просто нейкія шалёныя. Адна Польшча чаго варта, дзе кошты на гульні чамусьці просто нейкія касмічныя. Хаця калі разабрацца, тыпу Польшчы яны не даражэй за еўразону. А у Польши знаходіцца ў еўразоне, просто яна карыстаецца іншай валютай. То бок, калі там пералічыць, то, ў прынцыпе, іх кошт і адпавядае кошту Еўрасаюза. Гаворка ідзе аб калектыўнай позве. То бок, адзін чалавек звяртаецца ў суд ад імя вялікай групы людзей на суму ажно 656 мільёнаў фунтаў стэрлінгаў. Гэта, карацей, там 840 мільёнаў долараў. Падала яго, значыцца, актывістка кампаніі па барацьбе за абарону лічбавых правоў. Яна тлумачыць, што кампаніям, якія займаюць дамінуючы становішча на рынку, не дазваляецца ўсталёўваць завышаныя ці антыканкурэнтныя кошты. Яшчэ яны не могуць навязваць іншыя несправядлівыя гандлёвыя умовы, якія перашкаджаюць канкурэнцыі. Яна маецца на ўвазе, што Valve працягвае спаганяць з гульнявых выдаўцоў празмерна высокую камісію да 30%. Гэта даволі такой, гэта вядомы факт, і даўно вядома, што там сур'ёзная камісія ў тым, што ў ЕГС нібыта гэта камісія меней. І гэта ў свайго чаргу прывяло да завышэння коштаў для спажыўцоў. І таксама сцвярджаецца другім пунктам, што Valve прымушае распрацоўшчыкаў і выдаўцоў прытрымлівацца гэтага парытэту коштавага, у тым ліку, што, ну, у тым сэнсе, што не дазваляецца прадаваць гульні на іншых платформах па ніжэйшых коштах. Ну, простое, што вось на Steam. Такая высокая, значыць, на іншых яна павінна быць такая ж высокая. Яшчэ ўвесь дадатковы контент для гульняў, набытых у Steam, павінен купляцца там, кажа, у Steam. Это, дарэчы, тая ж праблема, што я як распавядаў у апошнім відэа на Рудзі пра Dragon Age, што там ж таксама там яны пасварыліся, і Electronic Arts пасварылася з Valve, са Steam, праз тое, што яны свой адзін там з нейкіх дадаткаў да Dragon Age першай часткі прадавалі ўнутры гульні, то бок не ў Steam асобна, а ўнутры гульні можна было зайсці і там сабе да гульні набыць гэты дадатак. Steam гэта не спадабалася, яны заблакавалі продажы. Не, гэта, падаецца, да Dragon Age 2 было. Ну, не так важна. Вось, яны заблакавалі продажы, сказалі, што так нельга рабіць, і пасля гэтага EA яшчэ доўгія гады не давала дазвол на размяшчэнне сваіх гульняў у Steam. Так што вось гэта таксама праблема, што Steam прымушае ўсё, калі ўжо адну гульню прадаеш, то ўсё, што будзе звязана з гэтай гульнёй, павінна прадавацца непасрэдна праз Steam, які бы хоць там бы гэта не быў проста лост, ці там, ну, саундтрэк, ці яшчэ нейкі там маленькі дадатак, ці яшчэ што. І вось, значыць, гэтай позвай актывістка спрабуе спыніць незаконныя паводзіны Valve і дапамагчы людзям вярнуць тое, што ім належыць на працягу як мінімум 6 гадоў. Незразумела, чаму канкрэтна 6 гадоў, што нібыта раней там кошты былі чалавечыя, а зараз ужо нейкі нечалавечыя, але вось яна падлічыла, што за 6 гадоў і Valve падманула 14 мільёнаў чалавек на 840 мільёнаў долараў. Вось такая матэматыка. Канешне, хацелось бы падняць пытанне пра кошты таксама ў беларускім Steam, які іншы раз мяне здзіўляюць. Тыпу, вау. Ну,
часцей, канешне, у нас яны танней, чым у той ж самай Еўропе. Але бываюць нейкія незразумелыя сітуацыі, у якіх сапраўды кошт у Беларусі просто нейкі касмічны, да нават параўнанні з той ж самай Еўропай. Ось. Але ж зразумела, ад нас ніхто ніякую агульную позву ў суд рабіць не будзе. Ось. Карацінніка такая гісторыя. Зразумела. Ну, в гэта прынцыпе, добра. ну, і гэтым, я думаю, што, конечно, нічого не скончыцца, але, можа быць. Хтосьці нарэшце зверне на гэту сітуацыю увагу. Ці не нарэшце, я нават не ведаю, ці трэба звяртаць увагу. З другого боку, мы маем добры шыкоўны сервіс. Конечно. То бок, такая сабе. Зусім згодны. Прабач, я просто тебе не слухаў апошні. Я тебе зразумеў. Я збіраў каментары, якія былі пад апошнім выпускам Відзіка, таму што у нас ужо, я так разумею, усе тэмы скончыліся. Я думаў, што мы там адзін прапусцілі, стары. Ну добра, давай, гавары, што там у нас. Не, у першую чаргу я хацеў бы падзякаваць усім, хто расказаў нам пра тое, як працуе Саурон, яго кальцо і якое пераносіць. Так, асабліва спадару Левім 73. 15:59, Венгрия, Швейцария уже пачынаецца. Давай, хутчэй, стары, ляпі. Венгрия, Швейцария, ты што? З глузду з'ехаў. Ну так! Вось, ён напісаў вельмі такі грунтоўны вялікі каментар, дзе ўсё дакладна расказаў, яго, дарэчы, трэба прымацаваць. Карацей, калі ў двух словах, чаму? Таму што, тыпу, Саурон, па-першае, ён, тыпу, вау, нічога сабе, Так, чараўнік. бог там нейкі. Карацей, ёсць, тыпу, там... Сярод двух сусветаў можа перамяшчацца, свету прывідаў і свету жывых людзей. Так, па-перше, так, ён можа адначасова знаходіцца і там, у двух гэтых становішчах. Па-другое, там, тыпу, існуюць магі розных парадкаў, тыпу, там, паўбогі, яны там названы неяк там валары, ці як яна называецца. То бок Гендальф гэта ж таксама не проста чэбзік, які там умее чараваць. То бок ён тоже там на палову нейкі там супер-пупер чэбзік. І, дарэчы, як я зразумеў, калі ён там робіцца з Пендальфа шэрага ў Пендальфа белага, гэта, тыпу, яго праапгрэйдзілі. Ну, тыпу, ён тут і там... Ён памёр, умоўна, заляцеў некуды там до багоў, ён яму там воу-воу, типу, скіл паднялі. Ён потрапіў як у Dark Souls у гэты хаб, дзе можна прапамповацца. Так, ён доўга не мог туды трапіць, ён туды заляцеў, у яго душ, скілоў, прадметаў на продажу, усяго было мора, 5 торбаў, ён там апгрэйдзіўся на 300%, адразу на 50 левелаў зрабіўся белым. Карацей, вось, што Саурон, ён там найвыше, адзін з найвышэйшых узроўняў, ён там усё можа, вау. І пра другое, што казалі, у меня было пытанне пра пярсцёнак, чаму яго усе хочуць, што яго за відавочныя такія тыпу плюсы. Ну, логіка была толькі пра тое, што ён можа падаўжаць жыццё. Гэта адно з галоўных, вось, ну ўсё, ў прынцыпе. Ну, тыпу, нябачным, нехто напісаў, што з кожнай расе яно надае унікальныя плюсы, нейкія пасівачкі дае, бафы, ну, тыпу, навошта эльфам падаўжаць жыццё, яны такія, ну, ў сэнсе, ну, мы ж як бы і так бессмяротныя, да, ну, тыпу, нам такія пасівачкі і задарма не трэба. Ось, ім же, пэўна, нейкія іншыя павінны. Ну, там Саурон так, щось для іх прыдумаў іншае. Тады спадарня Марі Эл напісала, як той нішавы чалавек, які гуляе ў Нікі, Infinity Нікі, гэта чарговая частка серыі, проста ў гэты раз з адкрытым светам. Гэта гача-апраналка, у якой акцэнт робіцца на стварэнне вобразу і ўбіванне новых убранняў дзеля гэтага. Так што гэта будзе коузі гейм да першага івента, які паспрабуе выцягнуць грошы. Гэта вось тая гульня, у якой мы не маглі разабрацца, што гэта. Што тут адбываецца? Просто дзяўчына просто перапраналася ўвесь час розныя. І фатаграфавалася на фоне прыгожых дэкарацый. Так. Алекс Глінскі напісаў «Успомні PSVR 2, вось яно. Ужо пацвердзілі выхад адаптера PSVR 2 для ПК ў жніўні». Дарэчы, так, я забыўся дадаць гэта. Зараз тыя уладальнікі шлема віртуальнай рэальнасці ад Sony, якія маюць гэты шлем, яны змогуць яго набыць адаптер спецыяльны і падключаць да камплюктера і гуляць у гульні, якія ёсць
на стыме. Гэта класна, але асобна у тых, у каго PSV VR няма, набываць яго ўсё яшчэ вельмі такая спрэчная справа, таму што каштуе ён даволі нятанна у адрозненне ад метаквеста, які табе можа без падлучэння да стыма, без камплюктара ўжо запускаць гульню вбудаваныя ў сам шлем. Хікі Гік напісаў, што ў яго бэклог з ПК гульню на 3 жыцці наперад, навошта мне тая кансоль. Гэта да пытання пра тое, якая гульня прымусіла б вас набыць PlayStation. Мы прыйшлі да высновы, што не так ужо і шмат. Там таксама адзначалі Death Stranding 2, The Last of Us, там нейкі чарговую частку. І у прынцыпе, хтось напісаў, што ў яго засталася толькі Bloodborne на PlayStation, і ён дзеля яе пакуль што кансоль і трымае. Хімік зазначыў, каб заўтра выйшаў Габен, ды казаў, што праз месяц выходзіць Half-Life 3 эксклюзівам на PS, дык Sony за гэты месяц зарабілі б на продажы кансоляў як за 2 папярэдніх года, але б я б не купіў. Ну, прынамсі, я, пэўна, таксама не купіў. Я толькі зараз пачаў праходзіць Black Mesa. Гэта рэмейк фанацкі першай халвы. Вось, паглядзім, ці можна закахацца ў гульню і зразумець усю яе важнасць праз колькі там 20 плюс гадоў пасля яе арыгінальнага выхаду. 26, так прикольно. Вось, будзем паглядзець, раскажу пазней у якіх-небудзь выпусках відзіка. І яшчэ адзін каментар. Loki MMXXV, гэта штосьці 2000... Об этом мы уже разбирали, это же на 25. латинской. У яго засталося пытанне, калі ўжо хто з вас набудзе плойку. Ну, па-першае, плойка, якая для выпрамлення валасоў нам абодвум не патрэбная, а плойка, якая PlayStation 5, таксама пэўна не патрэбна, таму што, як мы ўжо высветлілі, God of War Ragnarok выйдзе на ПК, і ўсе астатнія гульні, эксклюзівы PlayStation таксама з часам будуць выходзіць на ПК, таму ПК гэта галоўны выбар сучаснага геймера. Там і Game Pass ёсць, там і гульні з PlayStation 5 ёсць, і з PlayStation, у прынцыпе. Так што гэта лепшы выбар, калі ёсць такая магчымасць. На гэтым ўсё. Вялікі дзякуй усім, хто даглядзеў відзік гэты да канца. Адпускаем Рудзі глядзець Венгрыя, Швейцарыя. Мне трэба за гэта даплаціць, каб я яшчэ пачаў глядзець, падаецца. Але вось не разумееце. за бясплатна гатовы сачыць за гэтым Я матчам. што плаціў за гэта. $1,5 за трансляцыі. Ну, не за одну, за ўсе, конечно. За IPTV. Fair deal. Ну, добра. Всім Всім вялікі дзякуй. маем. Бывайце.